Так, працуе. Добрый вечар. Што сёння робім? Мы працягваем трэці эпізод The Long Dark. Нас зараз пераключылі, нам далі магчымасць пагуляць за жонку Маккензі. І зараз нам распавядаецца гісторыя з яе пункту гледжання з трохі затрымкай. То бок мы пачынаем не самага пачатку, калі яны разбіліся на самалёце, а з таго моманту, як яна трапіла на другі бок танеля. Калі за Маккензі мы гулялі, мы пачалі з самага моманта падзення самалёта, і мы спрабавалі яе за Маккензі трапіць за ёю, знайсці, куды яна пайшла і дзе апынулася. І наш шлях абарваўся каля танеля, праз які мы прайсці не змаглі. Вось зараз мы працягваем гісторыю за яе знайшла нейкая Моллі і дапамагла ёй ачуняць. Вітаю, Рэгана, вітаю, Вілдайф і Рыёна. Вітаю ўсіх. Дзякуй вялікі, што прыходзіце на самы пачатак. Так, давайте працягваць. Апошняе, на чым мы пакінулі, я яшчэ крышку дэталяў. На маленьку Маккензі нясе экс-мужа для мядзведзя, а яна наадварот, яна пабачыла мужа разам з мядзведзіцай і спрабуе унесці яго далей, бо ёй таксама не падабаецца, як мядзведзіца сябе паводзіць. Дык вось, мы сустрэлі Моллі, нейкую жанчыну, якая жыве асабіста, можа не асабіста. Яна нас і выратавала пасля таго, як мы прабраліся скрозь танель. І ёсць праблема, яна зараз пайшла, я не памятаю дакладна, куды яна пайшла, але яе акружылі воўкі, і зараз мы паспрабуем яе выратаваць. Мы зараз у яе доме. Так. Ну, атрымліваецца, зараз можна проста выходзіць, так? Я нічога з сабой забраць не магу. Мне ўжо трошачкі вярталі. Хутка спатрэбіцца аптэчка. Які у нас статус? У іх шчыкалаткі і боль. Падвал нельга. І медыкаменты яе выкарыстаць я не магу. Што за халера? Навошта так рабіць? Ну добра, пайшлі на вуліцу. Ключ пад вазай. Дзе яе ваза? Так, калі ласка, без спойлераў у чаце, бо самому цікава, але ключ пад вазай. Ваза. Там на улице кабзда, я вазу шукаю. Выпустите меня отсюда. Ось ваза. Ты? Ці не? Што за халера? Можа гэтая ваза? Вось яна мелася на увазе. Ключ ад падвала. Нешта у меня такое адчуванне, што ўсё дрэнна скончыцца. Наша куртка і астатні рыштунак. Это ўсё? Што ў нас тут увогуле? Трошачкі прыапрануліся, але гэта мы нават і не блізка да таго стана, як мы скончылі за Маккензі. Плюс 6 нам дае наше адзенне, а ніяк плюс 25 у Маккензі. І абарона ад ветру таксама толькі плюс 3. Ну, што ёсць. Так. Мне падаецца, ніякіх лекаў у мяне няма. Штосьці ў гэтым падвале ёсць? О, аптэчка. Вязкая болесуцішальная. Ідэальна. Тое, што патрэбна. Болесуцішальная. Усё цудоўна ў нас. А я нагадваю, што сёння ў нас апошні дзень галасавання. Я ўжо... шмат фальшфеераў і трошачкі ежы. Я ўжо падрыхтаваў Zero Escape. Я ўжо падрыхтаваў The Sims. Я ўжо падрыхтаваў... Тут адбываецца? Што? Ух ты же, цудоўна яна тут
Я говорю там версію про канібалаў, я жартаваў. Можна, калі ласка, без канібалаў, а? Мне гэта не падабаецца. Я падрыхтаваў Сімсаў, я падрыхтаваў Гаррі Поттера PlayStation 1. Канкрэтна яго. Так што, калі што, першыя 3 месцы у мяне падрыхтаваны. Мне падаецца, там яшчэ і было 4-е месца, якое я мог падрыхтаваць вельмі лёгка, але я не паспеў. Няма піва, на жаль. Першы Сімс, так, гэта ён. Не чапай гэта на Новы год. Магчыма, гэта муж, так. Вітаю, Бумба Кабан. Я тебе давно не бачу ў чаце. Так. Рэвальвер, так. Вось ёсць. Трон для стрэльбы. Ну, я не ведаю, супраць каго нам можа спатрэбіцца забіваць зусім не тых, каго мы думалі. Да рэвальвера 10 патронаў. Цудоўна. 9 і 6 унутры, так? Але мы не можам хадзіць, калі мы цэлімся за яго. Дзіўна. Я вельмі зноў бачу, што тут адбываецца. Драўняныя запалкі, газета. Ну, пакуль што ўсё спатрэбіцца, што толькі магчыма. Вітаю, стандартчык, вітаю. Гідзя ад рэвальвера. Окей. Рэчы яна амаль не можа рабіць. Яна. Пера. Пакуль што будзем набірацца, бо ў нас смецця нашага не хапае яшчэ. Жадаю больш смецця. Даецца, там ліхтар быў на паліцы каля лесвіцы. О, добра. Я магу некаторыя рэчы не заўважыць, бо літаральна ў мяне даволі цёмнае. Для мяне гэта амаль чорны экран. Зараз. Бо соненька не дапамагае зараз. Так. Ліхтарик, так? Драўніна возьмем з сабой. Бо чаму не? Так само. Я не бачу нічога такога. Яшчэ раз правяраю. Яшчэ раз правяраю. Вось, бачу. Ужо побачыў. Так. Добра, цудоўна, што у нас там з ліхтаром. У яго яшчэ і ёсць трошкі паліва, нармальна. Нармальна так паліва. Вось, значна лепей, значна лепей. Так. Можа, мыйцы нешта засталося. Сушылкі. Шарсцяныя. Цудоўна. Кінулі сушыцца. Будзем трымаць паліва, бо паліва у нас не толькі шмат. Будзем выкарыстоўваць яго ў асноўным для глядання чагосьці. Так, і гэта ўсё адразу пайшло нам. Апранулі. Ідзем шукаць жанчыну гэтую. Моллі, якая з трупа мужа тут. Магчыма, мужа. Кінуць падвал. Па іх весці. Зараз пойдзем па памятках. Хтосьці тут забыў газіроўку. Не ведаю, як я тут не здула. Возьмем пару камянёў, можа спатрэбіцца яшчэ. Хутенька ідзем, бо доўга мы тут не працягнем. Рознакаляровыя паметкі. Па столбіках гэтых пойдзем. Добрая ідэя вось так рабіць. Тут нават разрыў між імі ідзе. Яна сказала, што на яе напалі ваўкі. Але мне не падабаецца гэта. Што ваўкі будуць рабіць такое надвор'е, нават пры вялікім жаданні паесці. Ён не памёр. Што з табой не так?
Бронированные некие. Это у них зіровка уже фруктовый лед. Удобно. Я люблю узимку поесть и мороженое, морозиво. Ідеально, мені падається. Так, я на амбари там мовчимо. Зараз залезем, може, у трактори. Посидим і згорим. Ні, нема нічого тут. Давай, що там у амбари? Полочка. Буде моє. Дайте мне момент, я зараз зачиню своє повідомлення, щоб не перешкоджало. Я нагадую, що сьогодні апошній день голосування, і ўсё яшчэ можна дагаласаваць, і нешта можа прасунуцца наперад. Нават калі вы не плануеце перамагчы сёння сваёй гульнёй, гэта ўсё роўна мае сэнс, каб прасоўваць гульню наперад. Бо у яе могуць быць больш вялікія шансы потым, на наступным тыдню. Стрэлы. Яшчэ ліхтар. І телефон. Hello? Чому яна? That you? Molly? Yeah. Look, sorry I bailed on you, but I couldn't take a chance and wait. One of those big bastards broke into the barn. And as luck would have it, I'd left my bow in here last summer, completely forgot. Anyways, took care of that son of a bitch. Molly? I was in your basement. Right. So? I found the body. Shit. Molly, who was it? Just... It's none of your business. I told you to stay out of my shit. Huh. An old flyer for a town meeting of some kind. Looks like the town's not too far from here. If Mackenzie did pass through, he might have ended up there. Окей. Маккензі, хутчэй за ўсё, не дабраўся сюды. Так. Ліхтарик не працуе. Давайте. Ваўка мы разабраць не зможам. Так. Запалкі возьмем. Яшчэ ўсё будзем браць. Мы замерзаем у гэтым свіране. Бо... Так, яшчэ дровы ёсць. Нават ложак. Можам сагрэцца. Не тэлефануйце сюды больш. Я думаю, што можа такая версія будзе як з матрыцай, карацей. Нас просто возьме тэлепартне скрозь тэлефон. Так, мне падаецца... гэта ўсё будзе лічыцца як ложак. Тут можна дзе заўгодна паваліцца і заснуць. Ну, падаецца... Спальны мяшок. Цудоўна. Трэба вельмі уважліва ўсё глядзець. Яшчэ дровы, якія я не заўважу. Давайте, мы тут замерзнем, тому давайте погреемся, распалим трошечки. Так, я разумею. Оба кабан. Так, я просто оглядав мясцовасць. Так, де у нас там було? Зробимо зараз. Трошечки розпалок. З дрэва альбо з газеты? З газеты возьмем. Бо газету паліць нельга, а распалка нам спатрэбіцца. Не атрымалася. Яшчэ одна распалка ёсць. Мне падаецца, паліва ў мяне не было. Ну, у меня амаль нічога не было. Я літаральна зараз усё сабраў, што ў мяне ёсць. Ну цудоўна. Так. У нас там яшчэ распалачка. Зараз ужо з веткі гэтай, якую я на вуліцы падабраў. Яшчэ са стоса паперы. Ну, халяра з ім. Так. Давай, працуй. Мы тут саграемся і толькі потым пойдзем дадому, бо... Ды... 55%. Верагоднасць таго, што мы распалім агонь. Нешта выглядае не як 55. Цудоўна.
У нас есть дровы, яны шмат важаць. О, кніга першая пойдзе. Отправілася. Драўніну мы отправим. Угу. Тэмпература падымаецца, і мы саграваемся крышачку. Ці патрэбны нам адпачынак? Не, падаецца, не. Давайте газіроўку вып'ем. З іншага боку. Чаго нам тут? Ага, гэта другая палова дня. Калі мы будзем спаць тут доўга, то мы можам і не вяртацца нармальна да хаты. Так, у нас Северан Моллі, ось тут і фермерская хата Моллі. Тут яшчэ адзначаюцца будынкі ва ўцешнай даліне, невядома, што за яно. І вось тут знаходзіцца нейкае на скрыжаванні Томпсона, тое, што яна знайшла там інфармацыю о тым, што людзі збіраюцца. Давайте пагляджу. Такое сабе. Трэба яшчэ, можа штосьці, гдзесьці. Каніна ёсць? Не заўважыў. У ідэале было бы знайсці сякеру, вось было бы цудоўна. Але мне падаецца, не бачна тут нічога такога. Ну нічога, працягнем без яе. Так, мы трошки сагрэліся, але хуценька трэба будзе топаць да дому Моллі. У нас па квесту трэба знайсці скрыжаванне Томпсона, але мы зараз паспрабуем дайсці да Моллі і паразмаўляць з ёю, можа яна нешта распавядзе нам. Калі пажадае, можа яна нас увогуле застрэліць. Халера яе ведае. Ёй вельмі не спадабалася, калі мы... Мы літаральна у папярэдні раз мы просто ўзгадалі, што па тыпу выглядае так, быццам ты не жывеш тут адна. Яна так раззлавалася, ну, хутчэй за ўсё вось за трупа ў падвале. Так. Ну, ўсё ж такі 1 гадзіну, можа, мае сэнс паляжаць. Лепш бы зайсці кулямёт Томпсон на пачатак. У нас проста патронаў столькі няма. Дарэчы, ты ведаеш, што адзенне можна заштопаць з дапамогай вуды, калі ў цябе няма швейнага набору. Вось гэтага я не ведаў. Але, добрая ідэя. Зараз мы пакуль... мы ўжо сагрэліся. У нас ёсць трошачкі часу, давайте заштопаем. Мне падаецца, нешта было ў дрэнным стане. Карпеты, напрыклад. У нас тканіна ё. Не атрымалася. Удобно. Вогнемет. Такое. Блин. Все? Это... Ну, добра, мы адрамантавалі. Альбо не атрам... Чакай, што? Яны ж адрамантаваліся, у чым праблема? Сказано, што не атрымалася. Дзіўна. Добра, ідзем. Я возьму, поп'ю... Не будем піць пакуль што. Не ўсё так дрэнна. Возьмем гэты рулон з сабой яшчэ. На вуліцу. Назад да Моллі. Як прыгожа. Зараз мы можам толькі ўпершыню пабачыць наваколле. Цікава, адкуль яна нас забрала? Адкуль мы з'явіліся ўвогуле тут? Гільзы. Давайте его соберем с собою. Это я отстрелил? Не, я был далей. Я стрелял 10 в этом месте. Ваўкоў не бачно. Зато я чуйна. Ось там прикладно. Гільзи я не бачу. Угу. Патронаў не тое, каб шмат. У нас есть 12 патронаў, але як мы заўважылі, што яны не адразу забіваюць гэтых ваўкоў. Там яшчэ паглядзім, можа, дрэнна будзе адбівацца ад іх. Так. Зато есть камяні. Вось яны заўсёды надзейныя. Давайте зазірнем куценька ў гэты. Ён ужо не паўнавартасны такі Северан, але штосьці можа тут быць. Камяні, камяні. Ні халеры тут няма. Увогуле не халера, зато і цёпленька. Шукай зайцатрусавую агентуру. Ну так, яна гэта ж зайцатрусы і ў скурах ваўкоў. Вось галоўны наш вораг.
Зачынім за собой дверю. Не пушчаю. Добра. А калі праз падвал? Калі што, у мяне рэвальвер. Жанчына? Где-то там. Молли. Тут тепленько. Где она? Молли. Можа, яе муж памёр ад таго, што стрэльба ўзарвалася? Бо мы знайшлі тут зламаную стрэльбу папярэдні раз. Молли. Нічога гэтага нельга. Молли, hello. Де яна? І кроў яшчэ тут. Блин, да дзе яна? Добра, я лічыў, што яна вярталася дадому. Давайте пакуль мы тут у хаце і тут цёпленька. Бо хутка ноч, нам няма сэнсу. Калі мы далёка пойдзем, у нас зараз адзення ніякага. Мы хутчэй за ўсё, калі ўночы выйдзем, мы памрэм. А я б жадаў агледзець тэрыторыю навокал. Можа, зараз выйдзем зараз на вуліцу толькі дзеля таго, каб агледзецца. Блин, толькі праз падвал можна ходзіць. Давайте выйдзем толькі дзеля таго, каб агледзецца. Трохі расплануем, што будзем рабіць, што будзе бачна звонку дома, пакуль яшчэ надвор'е нармальнае. Так. Воўк. Удалося. Так. Вось там ходзіць воўк. Ні халеры больш не бачна. Я бы не вельмі разлічваў, што мы знойдзем там нейкі будынак. Мядзведь. Так. Хутенька глядаем. Давайте хутенька яшчэ ў машыну гэтую зазірнем на хвіліночку. Масток. Мост вось там. І дзесь штосьці там камяні нейкія за ім. Можна яшчэ там агледзець тэрыторыю. Так. Ёсць тут хоць штосьці. Не халеры. Ні халеры. Можа ззаду ёсць. І тут таксама няма нічога. Багажнік мы без цукадзёра не адчынім. А навошта акумулятор? На свінцовы лом. Ну, блин. Не патрэбна нам. Надеюсь, пайшоў туды. Давайте отойдем ад медведя. Не чапляем медведя, і з намі ўсё будзе ў парадку. Так. Поўдзень. Я бачу радыёстанцыю. Вось тут прыкладна. Вось у гэтым баку. Добра. Там можа быць будынак. А можа і не. Лепей будзе ўпэўніцца, калі ў нас будзе дастаткова рыштунка, каб забрацца туды. Што яшчэ? Туды бы на гэты сам падняцца на холм. Давайте пойдзем да яго. Вяртаемся потым дадому, будзем планаваць далей, што нашыя крокі. Бо ў доме цёпла, мы можам і вады пагрэць сабе. І з ежай толькі адзіная. Там у хаце да халеры ежы, якую мы не можам выкарыстоўваць. Бо невядома чаму. Там святло нейкае? Нешта жоўтае, не? Яно ж адрозніваецца. Там дакладна нешта ёсць. Там вогнішча хутчэй за ўсё. Яшчэ адзін масток. У гэтым месцы, вось гэта ён.
Добра. Там бачна нейкі саверан альбо дом. Гэта вось гэты будынак. Добра, цудоўна, яшчэ невялічкі саверан. Гэта выглядае як камяні, я там нічога такога не бачу. Ці можна спытаць дарогу мядзведзя? Я лепей не буду пытаць, ён выглядае небяспечным. Ён можа у іх сям'я агульная гэтых мядзведзяў, з папярэднім у нас справы так сабе пайшлі. Я магу прапанаваць яму сесці ў трактар. Так. Машын на масту я не бачу. Вось гэта, магчыма, машына. Вогнішча бы праверыць вось там. Добра. Хоць штосьці можна будзе з гэтым будзе рабіць. Это ўсё, што ў нас ёсць пакуль што. Да і не патрэбна мне распаліць агонь, ён там у хаце ёсць. У хаце цёпленька. Так. Цудоўна. Гатаваць на гэтым агні я не магу, мне гульня не дазваляе. Халера. Вось гэта тупа. Я нават і спаць на гэтым ложку не магу. Блин, гульня быццам бы суадносіць, што я адразу павінен пайсці кудысьці яшчэ і шукаць месца, а не тут сядзець. Выпіхвае мяне гульня адсюль. Тады. Ці атрымаецца ў нас дайсці да будынка вось гэтага да ночы. Давайте саграемся, паспрабуем хуценька да будынка пайсці. Бо ежы у мяне вельмі абмежавана, мне падаецца. Трошки можна пратрымацца. Давайте з'едзем вось это. Прикол. Газіроўку яшчэ зап'ем. І гэта ўся наша ежа. 600 калорый. І паўлітра вады, якую мы нават не можам зараз на гэтым агні пакрыць ніяк. Смок, мо мы гуляем за Бера Грылса, ён прынцыпіяльна адмаўляе магчымасць рабіць нешта па-чалавецкі. Прыкладна такія адчуванні. Гэта, хутчэй за ўсё, было б лепей, калі б яны, я не ведаю, куды Молі сышла, але мела бы сэнс, ці я магу тут патэлефанаваць? Не магу. Мела б сэнс, калі б Молі такая... О, кацялок можна сабраць з сабой. Так, хоць штосьці мне дазваляюцца адсюль прыбраць. Ежу не, ежу кранаць нельга. Было бы нармальна, калі б Молі заперлася тут у хаце і такая, по типу, не пушаю цябе больш, бо ты паскуда такая пра муженька майго даведалася. Вось гэта было бы яшчэ плюс-мінус. Зразумела бы, чаму яна... Што тут няма чаго рабіць у гэтай хаце. Трэба было з кетчупу і вады таматны сок зрабіць. І чыпсікі, там чыпсікі ў таматным соусе. Мне падаецца, калі дастаткова сильна, моцна выціскаць гэтыя чыпсікі, мы атрымаем таматны сок. Гэта ж так працуе? Арыгана, мо гэта ежа, гэта кансервы з мужа ў падвале. Гэта таматны суп. Не сабачыя, мне падаецца, свініна. І крэкеры. Крэкеры дакладна з мужа зроблены. 100%. Так, у нас есть крыху часу перад ноччу. Рызыкнем. Паспрабуем адразу просто па прамой пайсці ў той будынак, які на мапе адзначана вось гэта. Яшчэ момант. Цудоўна. Ідзем. Смок, ты сапраўды лічыш, што быццам на чыпсы дадаюць нешта акрамя солі з эмульгатарам? І што, няўжо там толькі солі эмульгатар?
Да няўжо. Я ўпэўнены, там гэтыя самыя, гэта сапраўды бульбачка, зверху якой таматным соусам палілі і проста высушылі яго вельмі моцна. 100%. Інфармацыя 100%. Так. Хутенька, хутенька, хутенька. Яшчэ вяртаемся, можа на масту... Не, падаецца, там няма ніякай машыны. Бо мне любое месца можа быць карысным. Я чую ваўкоў дзесьці ў маім напрамку, куды я іду. Ёсць нешта, у нас няма часу замінацца тут і стаяць, аглядаць усё, кожны вугал. Але любая рэч можа быць карыснай. Там, мне падаецца, нічога не было. Адзінае яшчэ, трэба было прасачыць, куды ідуць гэтыя дроты тэлефонныя. Бо адкульсьці ж яна тэлефанавала. А я ж гаварыла, што старыя тэлефоны яшчэ працуюць, бо ў іх няма ніякай электрычнасці. Так. Бачу невялічкі свіран вось там, мне падаецца. І вось там хата, да якой я іду. Ужо амаль ноч. Я спадзяюся, у тую хату мы можам зайсці ўнутр. Велізарная тэрыторыя. Воўк. Зараз гоніцца за оленем. 2 ваўкі, 3. Добра, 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 добра. Там яшчэ, мне падаецца, яшчэ адзін воўк. Так, гэта свіран. Але хоць штосьці. Бо нам трэба дзесьці... Але калі там недзе будзе... Няма дзе будзе развесці агонь. Альбо я просто... Блин, я ж не тое, каб шмат дрэва. О, мне падаецца, там медведь. Медведь? Это же не медведь. А, холера! Мне падалося, я утрапіў яго. Так, адзенне. Яна гаварыла, што дзесьці ў гэтым месцы павінны быць яшчэ лук. Цудоўна. Цёмна. Так, цмок, я нават не ўпэўнены, што чыпсы робяць з бульбы, а не сціснуты крухмал. Я таксама не ўпэўнены. Я таксама не ўпэўнены. Так, што у нас тут навокал увогуле? Ці... Ёсць у нас нейкія пашкоджанні? Не, ніякіх хвароб няма. Інструменты, газета. Усё спатрэбіцца. Зараз бярем усё, потым разбярэмся, будзем выкідаць ужо непатрэбнае. Ёсць лук. Цудоўна. Яшчэ ліхтар. Так, давайте гэты ліхтар. Вось, кінем які ёсць. У нас было яшчэ адзін, і мне падаецца, у ім менш паліва будзе. У нашай джинсы амаль усё. Дзе яшчэ адзін ліхтар? Мы яго не бачу. Адзін. А, вось. Усё. Не, прыкладна аднолькавая колькасць. Будзем карыстацца тым, які ў нас у руцэ, бо ў ім наадварот больш паліва. Адзенне. Джинсы. Першы крок. Зарамантаваць іх. Бо без адзення мы памрэм дакладна. Мы пакрыху замярзаем у гэтым цвіране, але будзем зараз шукаць хоць штосьці, можа, цёплае яшчэ тут засталося. Бутэлечка вады.
Але пашанцуе будзе хоць штосьці апрануць. Няма ні хлеры. Калі гэта не спрацуе, то мы будзем... О, вугаль. Карыстаемся ім. Мы распалім тут. Так, мы добра, мы тут даволі доўга зможам паліць агонь. Вугля хапае. Я яго ўвесь... Тут я пакуль один кавалак з сабой буду насіць. Бо ён не замінае нам. Ці можна сліць? Мне падаецца, я ў папярэдні раз глядзеў. Ёй заправіць, рамонт і сабраць. Ось такая справа. Тут я не бачу аніводнай кнопкі. Вось. Трэба яно, каб яно было асабіста паліва. Я таксама бы разлічваў, што яно будзе такая магчымасць, але на дзіва не бачу. О, вятровачка, цудоўна. Пікадзёр патрэбна на гэта. Так, скрынкі. А воно зараз асцярожна не ўпасць. Забіраем літаральна ўсё смецце. Цвікадзёр. Цудоўна. Хоць штосьці. У ідэале знайсці сякеру. Лясныя аратары, зноў яны. Запіс ляснога аратара, частка другая. Людзі не гатовыя да такіх змен. Яны жывуць побач з прыродай, але не прымаюць яе. Яны ўзялі з сабой машыны. Добра, паглядзім, што іх з гэтага атрымаецца. Мы выступім на дарозе. Окей. На дарозе. Яны былі тут. Яны былі ў яе амбары. Магчыма, яна сама з лясных аратараў, альбо была супраць іх. Цікава. Окей. Не, дрэнная ідэя зараз. Давайте аглядзім яшчэ. Адзенне мне павінна было хапіць, но той, каб... О, заплечнічак. Усё яшчэ не саграваемся. О, цудоўна. У машыне, унутры свірана мы пачынаем сагравацца. Хоць штосьці працуе. Добра. Ведаеце, што я не буду выкарыстоўваць паліва? Я лепей тут пасплю. Бо ўсё роўна ноч, а мне ліхтара шкада, мне не той, каб шмат паліва. Шафку паглядзеў, тую, якая зачыненая, мне патрэбны цвікадзёр, не аглядаў. Я зараз адпачну тут. Чакаем як мага даўжэй. Да раніцы. Цудоўна. Ці, мне падаецца, нават занадта доўга паспаў. Вельмі жадаем піць. Мы выкарысталі амаль усю ваду, мне падаецца, зараз. Так, ужо лепей, ужо нешта бачна, і нам не патрэбна будзе карыстацца ліхтаром для гэтага. Цудоўна. Трошачкі ежы. Давайте аглядзім. Мы нічога новага мы робіць... Вось кручкі. Якасныя інструменты. 2 разы хутчэй будем рабіць. Давайте зробім кружок і лёска. А ці? Тая маладая бяроза. Мне патрэбны простыя стрэлы. Чаму? Пер'я крумкача. Мне патрэбны для стрэл яшчэ? Так, адзення ніякага мы не ўмеем. Для кружка лескі... Як? Чакайце-ка. Мы што, не ўмеем рабіць вуду? Нам кружка не хапае. Зразумеў. Для дрэўка стрэлы нам патрэбна сухая маладая бяроза. Кружок мы можам зрабіць зараз. 12 гадзін спаць у машыне, развітаемся з плячамі. Ну, нам не тое, каб ёсць варыянты абіраць. Так.
Ну добра, зробім кручок. Угу. Повязок у нас яшчэ ёсць дзве. Самаробная хустка. І абмоткі для рук. Ну, такое, але ж лепей, чым нічога. Што у нас, як наконт нашага нічога? О, у нас ёсць нават з чаго, ёсць чаго выбіраць. Цудоўненька. Возьмем шалік. Бо гэтая шапка Астры там але развалілася ўжо. Так. Дрэва ёсць. Задзенем шапка вось гэтая амаль разваліўшаяся. Пальчаткі амаль у ніякім стане. Давайте зробім леску. О, не леску, кручок. Один. А, мы не можем один зрабіць. Можем зрабіць толькі адразу 3. Зробім іх, бо можа спатрэбіцца, можа мы вудзіць нешта пачнем. Угу. Мне абавязкова патрэбна без варштата зрабіць вуду. Дома ёсць вуда. Лёскі скончыліся. Колькі у нас распалак ёсць? Ніколькі. Давайте зробім. З газеты. Газетные рулоны. Так, ну, у прынцыпе, калі я гэтыя два газетныя рулоны пераганю, то нам распалкі надоўга хопіць. 1000 адпраўляецца на Firewatch. Павінна быць цудоўна зараз у Firewatch. Усё, ён дзесьці даволі высокаю. І так быў. Так. Ну што, оп. Галоўна не ўпасць. Дровы, вугаль. Я не памятаю, вугаль же можна дадаваць як паліва. Зараз я просто паглядзець. Локі, вітаю. Ты другі ўжо раз залетаеш з біцамі. Дзякую вялікі за біцы. У мяне была думка. Я яшчэ... Мне не тое, каб часта закідваць мне біцы, але ў мяне была думка неяк іх выкарыстоўваць. Так, але нічога лепш, як дадаць нешта на гульню, я не магу. І ніякая аўтаматыцыя пакуль многа рабіць нават не жадаю. Локі, калі ў цябе ёсць пажаданне на нейкую гульню, каб паглядзець на пятнічны стрым, я магу нешта з гэтым прыдумаць. Напрыклад, накінуць трошачкі поінтаў на яе. Калі у тебя есть жаданне такое. Так, бочка для огню. Ну, вугаль там, мне падаецца, я зараз трошачкі загубіўся. Вугаль для распальвання не падыдзе вугаль, я так разумею. Але ж, можа, я магу потым дакінуць яго. Давайте я гэты вугаль, які з сабой нашу, кіну пакуль. Не, ён тут адзначаны, як куча вуглю. Вітаю, Шаграэль. Мне падаецца. Вугаль на шашлык. Ну, блин, у мяне мяса няма. Там адзіны вук, які быў, ён не пажадаў паміраць. Я зараз яшчэ гляджу, што тут ёсць. І магу я адправіць заплечны вось гэты спальны мяшок на тканіну? Зараз паспрабуем. Дзякую вялікі яшчэ раз, Локі. Можна разабраць другі спальнік на тканіну. Вось так, я гэта тое, што збіраюся рабіць. Я зразумеў зараз. Вулчара, вітаю. Я не заўважыў. Тут адразу было 2 гука, і я разбіраўся, што ў мяне тут спальнікамі. Так, ёсць адзін спальнік у горшым стане, вось гэты. Мы яго разбярем. За 1,5 гадзіны мы яго разбіраць будзем. Мне пакуль не настолькі патрэбная гэтая тканіна. Настолькі. Давайте лепей пайдзем і пойдзем далей. Я амаль ужо... Калі будзе перагруз, тады будзем вырашаць. Пакуль што я пакіну з сабой гэты спальны мяшок. Можна зрабіць, каб біцы ці данаты дадавалі балы гульне? Можна, гэта магчыма. Толькі тут пытанне ў тым, колькі па тыпу... Як гэта? Зараз давайте я крышачку, давайте з'ем ежу
і потым разважанні. У меня былі ўжо разважанні на гэтую тэму, бо я жадаю імі падзяліцца, але мне трэба трошачкі вось. Открываем гэты корм для сабак і паедзем яго. Так вось, якая думка? Іх там можна дадаць, і каб людзі, якія дадаюць вось біцы, каб для іх то таксама было нешта, бо у мяне няма ніякай узнагароды для іх. Але думка такая, што трэба падумаць аб тым, як гэта павінна быць суадносіцца. То бок я же не жадаю, каб чалавек з біцамі перабіваў усіх. Ну, каб, трэба думаць, каб яно не перашкаджала галасаванню таксама. То бок, каб ва ўсіх былі такія нармальныя шансы на тое, каб іх гульня перамагла. Таму трэба думаць аб гэтым. Pay to win, вось гэта, пра гэта і думка, што па тыпу я не жадаю гэта зрабіць pay to win. Бо увогуле гэта ўсё не аб тым. Мой канал увогуле не аб гэтым. О, тканіна. Цудоўна. Укладаем біцы ў засімс. Так. Дзесьці. У мяне лук так? Я ніколі, мне падаецца, я ніколі не карыстаўся лукам у гэтай гульне. Укладаць біцы ў The Sims. Насамрэч, наконт Сімсаў. Тое, што я спампаваў, гэта Unleashed версія старая, у якой ужо тады дадалі гэтых жывёл. Відомцаў. Вось. Я яе яшчэ не запускаў, я яе спампаваў, усталяваў, але не правяраў. Скрыня для вуглю. Спалка. Давайте возьмем спалку, вуголь пакінем. От вугля. Нічого дивного. Так. Мы далеко от гэтага свірана не уйдем, мне падаецца. Пакуль што. Я разумею, але так можна і перагарэць. У сэнсе. Ваўчок там ідзе. Мы пакуль вельмі асцярожна праверым гэты амбар. Гэты свіран... Так, пачынаецца. Ага. Гэта той, якога я падстраліў, мне падаецца. Бачыце, ён кульгае. Мне падаецца, гэта мой. Тут даволі холодно. Хуценька аглядаем і ідзем зноў, вяртаемся ў свіран. Так. Вось, гэта ён так палюе на аленьку, мне падаецца, кульгае за ім. Але мне падаецца, гэтым рэвальверам мы не заб'ем, бо мы і воўка-то забіць не можам. Ды і нажа няма. Ну, ні халеры няма. Мы не падрыхтаваныя да гэтага. Есть жаданне шмат чаго агледзець, але мне падаецца, выбару у нас не застаецца. Хутчэй за ўсё, адзінае, што мы зробім, гэта пойдзем адразу у гэтае, вось у гэтае месца. Давайте паўтарым нашу штуку. Мы пойдзем куды-небудзь, то есть падымемся на гэты ўзгорак, з яго пагледзем уперад, што там адбываецца, і потым схаваемся у плыню нашу. Кидаю оленя кацялок. Не-не-не, а потым як гатаваць. Альбо ты разлічваеш, што я кінуў кацялок, і ён адразу оленя і прыгатуе мне. Гуляць у кожную гульню без падтрымкі, без падтрымкі гледачоў, гэта мае сэнс, але ж тут як гэта пра манетызацыю. Так. Давайте-ка. Зараз. Нешта я на мосток гэта не разлічваў, я яго на мапе не заўважыў. Там будынкаў не бачу. Не, ўсё добра, мне падаецца. Як добра, мы нічога новага не пабачылі, але пойдзем па гэтаму шляху потым. Трэба ісці хавацца зноў у гэтую машыну. Што, ежа ў нас яшчэ ёсць. На одну ноч нам хопіць, але трэба рухацца далей, трэба шукаць яшчэ ежу. Мы можам рэвальверам, патронаў хапае.
Давайте рызыкнем. Давайте паспрабуем гэтага аленя забіць. Але ж мы руками, мы літаральна яго руками будем разбіраць. Гэта ж херня нейкая. Не-не-не, грэцца. Грэцца ў першую чаргу грэцца. Наконт падтрымкі гледачоў, гэта так. І гэта магчыма перагарэць. Я гэтага пабойваюся, але пакуль ідзе як ідзе. Падтрымку неяк манетызаваць я планую. Але зноў жа, я жадаю, каб гэта было ўсё ж такі нейкім збалансаваным чынам. То бок гэта заўсёды заставалася нашы вось гэтыя стрымы, яны заставаліся ўсё ж такі больш суполкай, чым шоу, скажем так, калі гэта мае сэнс. Я не ведаю, гэта складана сказаць. Моя ідэя і мои жаданні прыкладна такія. Вось. У ідэале, чаго бы я жадаў, можна зарабляць, бо я не жадаў бы рабіць па тыпу са стрымоў як працу. І гэта сэнс. Без падтрымкі складана, але рабіць гэтага працу я таксама не жадаю, бо калі гэта стане працай, вось тады будзе ўсё складана для мяне. Вось. Бо гэта будуць некаторыя абавязкі, якія я не вельмі жадаю выконваць. Але простыя рэчы па тыпу пашанаваць тое, што народ закідвае грошыкі на стрымы, гэта абавязкова. Ну, я лічу, што гэта мне трэба нешта такое зрабіць, каб гэта было нешта, што вы робіце, і мне за гэта прыемна. Я жадаў бы гэта неяк паказаць, а не толькі сказаць, што так, я вельмі ўдзячны. Я вельмі ўдзячны за падпіскі, я вельмі ўдзячны за біцы. Але ж гэта вельмі важна, і я не жадаю зрабіць гэта каб асноўнай маёй матывацыяй, каб я шоу на стрымы, разумееце? Прыкладна так. Мы пакрыху саграваемся. Так, па ежы. Я толькі зараз зразумеў. Не, у нас плюс-мінус нармальна па ежы, я так скажу. Крыкеры. Злакавы батончык. Ты пойдзеш. Стрымы для душы. Прыкладна так. Прыкладна так. Цудоўна. Адзіная праблема, вада пакрыху скончваецца. У нас ёсць час, мы не вельмі жадаем спаць. Адзіная праблема, мы замярзаем. Мы можам разбіраць рэчы, пакуль мы сядзім тут, у машыне? Мы можам разбіраць зараз гэтую? Дзе яна там была? На тканіну, дзе ты ж была? Дзе ж ты? Мяшок. Спальны мяшок, ты дзе? Вось адзін бачу. А дзе другі? Вось он. Цудоўна, вось это мы разбярем. У 3 гадзіны будзем яшчэ і сядзець і грацца ў машыне. А што такое біцы? Гэта літаральна... Я ведаю, што гэта як валюта нейкая ўнутраная твічоўская. Я не ведаю, як іх набываць. Я ведаю, што яны адзін біц равен 1 центу. Вось. Так. Ту-ту-ту. Будем рамантаваць, бо спаць не вельмі ёсць жаданне. Уноч мы ўсё роўна не пойдзем, бо мы замёрзнем. Гэта бессэнсоўна, мы проста літаральна там памрэм. Ці шапка Астрад, ці яна добрая? Давайте у нас тканіны зараз да халеры, будзем карыстацца гэтым. Паспрабуем адрамантаваць усё адзенне і будзем аглядаць, у якім яно стане апыняцца. Так. Увогуле па адзенню. Вось гэтыя шкарпеты нам дакладна трэба адрамантаваць. Так. Івілдайв нават падрабязна ўсё распісаў. Так, цудоўна, цудоўна. Возьмем гэтую шерсцяную шапку, яшчэ і адрамантуем.
Так, усё лепей і лепей. Што ў нас па адзенню атрымліваецца? Бонус цяпла плюс 9, бонус абарона ад ветру плюс 5. Калі мы шапка ўжо адрамантаваная шапка лепей за шалік. Прынамі ізноў. Шалік разбярем хутчэй за ўсё. Так, дакладна мы яго разбярем. Ой, што не то. На The Sims адпраўляецца 100 поінтаў. Мгм. Мы можам адрамантаваць нашыя боты, што цудоўна. Давайте ці рабіце не, колькі часу? Не, да ночы яшчэ доўга. І спаць мы не таксама усё яшчэ не вельмі жадаем. Цудоўна, працягваем. Рамонт. Мгм. І яшчэ адзін раз адрамантуем. Пазбавімся ад непатрэбнай скуры зараз, якой мы сабралі, але адрамантуем нашыя рэчы. Для прыгажосці, так, арыгана? Я, на жаль, не баншу. Мне трэба затрымачкай. Зараз у мяне толькі хутка павінен папаўсці на новы раз гэты спіс. Я магу паглядзець толькі тады. Вось ён у мяне выпаўзае зараз. Я ўжо прагаворваў. Zero Escape зараз. Я ўжо падрыхтаваў яго. Я толькі адзінае, што тое, што я спрабаваў, я не глядзеў, як з захопам там. І ўсё добра на ОБС. Спадзяюся, што так, бо гульня не такая не вельмі старая, як, напрыклад, The Sims. На The Sims адпраўляецца яшчэ 1000, а гэта значыць, што ў нас яны на адзіным месцы. Каб вы разумелі, там трэба яшчэ соценька, і яно не будзе перабіваць, калі яно трапляе ў адну і тую ж. То бок Zero Escape усё роўна ў гэтай сітуацыі пераможа, калі роўная колькасць. Таму ведаеце. Пайшла бойка. Яшчэ 1000 адпраўляецца на Zero Escape. Такім чынам яно апынаецца наперадзе. Так. Буду рамантаваць літаральна пакуль час ёсць. На Гаррі Поттера там поўнасцю трэба пісаць назву. Я давай Йокамас поўнасцю я возьму гэты. Дайце мне момант. Я перанесу твае пункты на Гаррі Поттера. Так. Ось оно. И где он у нас? Гаррі Поттер, Гаррі Поттер. Яго павінна стаць 11 000. Гаррі Поттер, які ўнізе, я выдарю. Для вас яно ўсё яшчэ на Гаррі Поттера выглядае як 10 000. Гэта нармальна, як толькі прыляціць хоць на якую гульню, галоўны спіс аднавіцца. Так. Цудоўненька. Мы зараз такім чынам выйгралі яшчэ сабе. За тое, што мы адрамантавалі некалькі рэчаў, мы выйгралі сабе яшчэ 3 градуса цяпла. Гэта цудоўна. Хутчэй за ўсё мы нават, калі будзем сядзець не ў машыне, мы хутчэй за ўсё ўжо будзем у цеплыне тут. Так, мы не замерзаем унутры гэтага амбара. Але працягнем сядзець унутры машыны, бо гэта ўсё роўна цяплей. Так, не бачна ні халеры, цемень. Тканіна скончылася, але мы можам разабраць шалік. Таргі пачаліся. Так. Нагадваю, што калі ваша гульня не перамагла у галасаванні, гэта не значыць, што яна апынецца дзесьці далёка. Нашае галасаванне працягваецца скрозь тыдні. Такім чынам, што гульня, якая перамагае, яе колькасць поінтаў становіцца 0. Так, Йокамас, зараз гэта павінна было ўжо нармальна прайсці. Дык вось. Гэта значыць, што гульня, якая перамагае, атрымлівае ў яе колькасць поінтаў стане 0. І галасаванне ў нас кончыцца праз гадзіну. Гаррі Поттер першая 1000 міма. Я ўжо выправіў, павінна быць у парадку. Дайце яшчэ раз зазірну. Так.
Так, не, ўсё правильно. Я ўжо перанёс. Там было 10 000, стало 11, і вось яшчэ 500 адправілася. Усё ў парадку. Так, у нас справы ідуць добра. Я нагадваю, што галасаванне яшчэ скончваецца праз гадзіну. У 20:00 па мінскаму часу яно аўтаматычна скончыцца. У нас будзе за 10 хвілін да канца галасавання з'явіцца таймер, які будзе паказваць час да гэтага, але ўсё роўна арыентуйцеся. Вам трэба будзе арыентавацца на свае гадзіннікі, бо для вас стрым паказваецца затрымкай. І гэтая затрымка можа быць як 10 секунд 5, так і ўся хвіліна. То бок, глядзіся на свой гадзіннік. Так. У гэты момант заблакуецца, калі выйдзе таймер, заблакуюцца ўсе ўзнагароды, і ўсе ўзнагароды, звязаныя з галасаваннем, і гульня, якая перамагла, будзе напісана ў чаце. Так, а мы... Цемра вовсю. Вада ў нас скончылася. З'ядзім гэты корм для сабак. І будзем спаць да раніцы. Бо ўсё роўна цёмна. 10-8 гадзін. Зараз на свой гадзіннік час перавядзём. Блін, вось гэта на гэта я не разлічваў. Вы мяне злавілі. Так, вады няма. Усё яшчэ цёмна. Выйдзем до машыны, тут зарыентуемся неяк у цемры. Ну як зарыентуемся, я не веду дзе. Дзе там мой ліхтарык? О, там запалачка. Доўна. Блин, я не жадаў сесці. Выпусти мяне. Где там наши запалочки? Ага, вось он. Вось она бочка для огню. Разведем трошечки огню и погреем нам воды. Гарушым карыстацца не будем у гэты раз. Драўлянымі запалками. Можно кардоннымі запалками, калі ласка, яны не вельмі патрэбныя. Come on, little fire. Давай. Гаручага шкада. Конец поспеху 50. З драўлянымі запалкамі трошечки вышэй. Ну, давайте так. У нас час ёсць. Гэта Mass Effect 2? Не, гэта Dave the Diver. Вы бачылі анс. Так. Усё яшчэ кардонным. Будем спрабаваць распальваць. Мог. Сістэма ўсё яшчэ мае эксплойт. Калі ты маеш падпіску, ты атрымліваеш больш балаў канала. Таму і прапанаваць гульню менш маеш магчымасць актыўней. Таму падпісвайцеся на канал. Карыстайцеся эксплойтам. Гэта экранізацыя Dave the Diver у галоўнай ролі Руді. Як это? Блин. Эх. Жарт прападае. Зараз бы нешта ўзгадаць, нешта такое тыповае ад Рудзі, што яна гаворыць, і зараз бы паспрабаваць замітаваць яго голас. Ага, вось гэтага вугля павінна нам хапіць. Давайте пакідаем гэты вугаль. Ён цудоўна. Ім толькі распаліць нельга, так ён трымаецца даволі доўга. Цудоўна, я пакуль... ці магу яго з сабою ўзяць? Давайте пакуль я возьму з сабой вугаль. Пачакайце-ка, ён жа амаль ніколькі не важыць. Ці я блытаю, не? 1 кілаграм? І да халеры ён гарэць будзе. Давай, цудоўна, я нешта прадзяўбаў гэты момант. Можна было вуглем карыстацца вельмі актыўна. Так, нам трэба вада. У гэты кацялок. І яшчэ у бляшаначку. Вада нам спатрэбіцца. Цудоўна. Блин, я ось гэта не замітую, бо я... Я літаральна, блин, зараз у галаве не ўзнікае вобраз Рудзі, як ён на гэта гаварыць. Я б паспрабаваў гэта імітаваць.
Дзякуй, такі Локі. Арэгана атрымлівае першага ўзроўня падпісачку. Такім чынам, у арэганы будзе бясконцая колькасць поінтаў. Бо яна і так сядзіць на ўсіх маіх стрымах. Так. 10 хвілін да расплаўлення. Да закіпання яшчэ 17 хвілін. Узялі нашу вадзічку. Цудоўненька, цёпленька. Так. Адразу пап'ем яе. Ідэальна. Часу ж яшчэ да раніцы ёсць. Наш план. Мы не можам сабе дазволіць ісці ў невядомае і спрабаваць нешта здабыць у гэтых вось частках мапы. Адзінае, што мы ведаем, тут ёсць даклад на будынак скрыжавання Томпсона. Вось туды мы і пойдзем. Рызыкаваць мы не будзем, бо ёсць яшчэ месцы, якія можна зазірнуць, але наш шлях будзе хоць і кароткі, але вельмі небяспечны для нас. Усё гэта Не, нармальна ўсё. Нагадваю, што нават калі арэгана будзе забіраць сабе, напрыклад, гульню кожны там за тыдзень альбо за 2, то вы ўсё роўна генеруеце больш поінтаў, чым можна, напрыклад, зараз перамагае нейкая гульня за 12 000 пунктаў, так? 12 000 за тыдзень гэта да халеры, гэта больш, чым можна. Так, чакаем да гатоўнасці зараз. Да закіпання яшчэ гадзіна. Цудоўна. Забіраем гэта. Хутка пойдзем, будзем яшчэ, можа, з'едзем нешта. Вы ўсё роўна, то бок на наступным тыдзень, каб арэгане перабіць, напрыклад, арэгане, без розніцы, хто гэта будзе насамрэч. Каб перабіць і зноў апынуцца на першым месцы, прасунуць нейкую гульню, гэта трэба нехіла так накідаць балаў, і ўсё роўна ёсць верагодна, то бок нават суперактыўная групоўка, калі, напрыклад, вы тут згаворыцеся ўсе і паспрабуеце прасоўваць штосьці адно, але хтосьці адзін будзе незгодны, гэта незгодны ў пэўны момант усё роўна будзе атрымліваць тое, што жадае. То бок ён усё роўна, яго гульня будзе раней ці пазней яна апынецца на першым месцы, бо з кожным тыднем змагацца з гэтай лічбай будзе ўсё складаней. У гэтым ідэя. Так. Метэйгора, вітаю. Так, ўсё прапануць. Насамрэч, гэта не... Так, нешта я... Это насамрэч не я сяджу тых па чарзе у вас па сменах там, так? Хто будзе перабіваць, атрымае віртуальнай лыжкай па ілбу. Так, анекдот у нас яшчэ дзесьці ўнізе пакуль што. Вось Лучара адпраўляе яшчэ 100 поінтаў на анекдот, ён прасоўваецца далей. Дарэчы, нарэзкі нейкія плануюцца, ёсць яшчэ. Зараз у падрыхтоўцы, зараз у працэсе, амаль літаральна зараз, знаходзіцца яшчэ адна нарэзка па стыксу. Там ужо складаней, бо... Так, давайте мы высунемся. Я буду ісці па дарозе і буду яшчэ распавядаць. Так, там павінна быць сонейка. Што ў нас тут з надвор'ем? Надвор'е цудоўнае, нам падыдзе. Паехалі. Той напрамак? Не той, вось туды нам патрэбна. Зараз рыхтуецца яшчэ на нарэзка па стыксу. І яшчэ далей я жадаю па стыксу хутчэй за ўсё нарэзачак можа больш не будзе, бо з кожным разам усё менш, мы больш паглыбляемся ў гульню і ўсё больш сур'ёзна ў ёй сядзім. Таму хутчэй за ўсё на стыксу там жартачкі іх усё менш, усё складаней сабраць нейкую нарэзку. Вось, але адна дакладна будзе. Вось. Далей ёсць планы неяк больш маю актыўнасць падняць у сэнсе, што як рыхтаваць відэо, у якім гэта будзе не проста нарэзка і толькі монтаж, а яшчэ мая актыўнасць, дзе я буду записываць паверх гук. Я не толькі маю досвед і ў гэтым, я паспрабаваў записываць гук яшчэ на эсэ па хронотриггеру, але з гэтым таксама ёсць свае складанасці, бо трэба, гэта дадае яшчэ такую частку як сцэнарый, які трэба падрыхтаваць. І яшчэ маю асабістую агучку. І гэта потым яшчэ вось гэты слой ідзе монтажу. Там нават агонь ёсць. Мы можам пайсці да Томпсона, і можа там дакладна павінна быць цёпленька. Нешта з FPS-амі? Так, давайте я зараз паузу паставлю ў гульне.
Так, Метаігора, ідэя ў тым, што нас прымусова схіляюць да дэмакратыі, бо ўрэшце рэшт прыйдзецца дамаўляцца. Так. Я спадзяюся, з FPS-амі зараз я крыху прыпыніў, дайце я хуценька праверу, ці ёсць дропы ў мяне нейкія. Так, дропаў няма фреймаў. Не павінна быць. Не павінна быць. Я выбачаюся, але я не бачу нічога са свайго боку. Выглядае, жыццё стрыма даволі нармальна. Я зараз яшчэ аднаўлю сабе менеджер. Ён паказвае нестабільна, дзіўна. А мо часам выкладаць маленькія смешныя моманты з гульні як шорцы. Ёсць такая думка. Ёсць думка... Maybe that community hall from the О, яна fire. сама заўважыла гэтае вогнішча. Ну там дакладна павінна быць цёпленька. Калі агонь ёсць. У мяне нешта ўсё павольна. Не ведаю. У мяне на праглядзе зараз і выглядае так літаральна, як у мяне ў гульне. Раз палі агонь да памацней. Ну, блін, давай хоць дабяремся да гэтага цэнтра. Зараз я праверу, я агляд невялічкі вось так раблю. Прадпрагляд выглядае так жа, як у мяне ў гульне. Можа, крышачку горш. Але гэта прадпрагляд, і на нізкай якасці. Я не бачу, каб нешта было зусім дрэнна. А нешта, я скажу, пісталет не дапамагае. Ён у яго анімацыі не супадае з маімі рухамі, што я скажу. Так, мы амаль каля Томпсона. Колькі на вуліцы ўвогуле? Што там за... Мінус 25 і яшчэ мінус 7. Кабзда. Мы амаль каля скрыжавання. Наконт смешных момантаў з гульні як шорцы, было бы добра, але ёсць жаданне, у мяне ёсць невялічкае жаданне, акрамя нарэзачак, рабіць нешта трохі больш складанае і нешта з яшчэ такім больш, скажем так, мне ёсць цікавы фармат. There used to be, anyway. Ага, там гарыць агонь. Давайте просто прасунемся і ў гэтую хату зайдзем, можа нешта... Агляды хутчэй не маё, скажем так, разважанне наконт гульні, гэта я буду шчаслівы рабіць. Але агляд хутчэй не мой варыянт. Мне цікава хутчэй распавесці пра гульню, а асабістасці, калі гэту гульню шмат хто прапусціў. Таму нейкі такой па тыпу варыянт эссе. Вось гэта мой варыянт. You never know. Could end up being useful. Вось. Але ж яны патрабуюць значна больш досведу і падрыхтоўкі. Таму хутчэй за ўсё будуць такія... Спачатку я думаю пачаць з шорцаў, у якіх я буду пакрыху па тыпу. А вы ведалі, што? І вось нейкі такі фармат. Яшчэ, думаю, яшчэ ён у прагрэсе. Так, набіраемся усялякага рознага. Вось, а потым можна, калі ёсць больш досведу, можна рабіць ужо нешта большага памеру. Агляд, можа бы, я і рабіў, але на гульню, якой я магу... я разбіраюся, мне было цікава бы зрабіць агляд. Зноў жа, якая праблема з аглядам? Я зараз літаральна ўсё смецце ў хаце забяру. Якая праблема ў мяне з аглядамі? У тым, што трэба This'll come in handy. паспяваць праходзіць гульню. Па тыпу агляды, яны актуальныя, калі толькі гульня выйшла. Ну, скажем так, калі навошта глядзець чалавеку агляд, гэта каб зразумець, ці жадае ён пагуляць у гэтую гульню, набыць яе. І агляд тады карысны, то бок ён адказвае на пытанне, ці патрэбна мне гэтая гульня. Вось. Ой. Вы нічога не чулі? Я ведаў, што гэта... Калі вясіць ружо, яно раней ці пазней павінна выстраліць, так? We can use this. Так, я трошки нават з думку сваю збіў. Агляд трэба вось рабіць своечасова. Тое, як я праходжу гульні, ён трошки не мой фармат атрымліваецца. То бок, пакуль я яе прайду, пакуль вы дачакаецеся агляда, атрымаецца, што навошта вам ужо ў гэты момант агляд.
То бок рэкамендаваць нейкую гульню, напрыклад, просто па тыпу глядзіце, гэтая гульня, якая нахрен нікому не патрэбна. Я гуляю 1,5 калейкі, такіх як я. Зацэніце, якая яна прыкольная. Вось гэта мой фармат, хутчэй. На такой я, можа, агляд бы і рабіў. То бок, хутчэй за ўсё нешта нішавае, такое невялічкае, што ў раннім доступе знаходзіцца нешта такое. Стыкс, вось, напрыклад, стыкс. На яго агляд, у мяне жаданне было шорцы на тэму стыкса рабіць, якраз такі першы шорцы па тыпу вы прапусцілі гэтую гульню. Зацікавіць чалавека, у які не ведае нічога, ні халеры пра гульню, што вось глядзі, ты прапусціў такое, і гэта можа табе быць цікава. Бо гэта круто. Так. Мы хотя бы брали літаральна ўсё. Я работаў пыласосам, я нават не глядзеў, што я падбіраю, я пакуль разважаў, давайте я трошки сканцэнтруюся. Так, у нас ёсць. Што у нас па ежы? У першую чаргу, бо калі мы будзем зараз рамантаваць рэчы, якія ёсць тут у хаце, то мы можам і памерці так. Шарсцяны шведер, гэта цудоўна, але шведер Астрид можа быць нават лепей. Невядома. Шкарпеты. Яны спартыўныя. Хутчэй за ўсё шарсцяныя будуць цяплей. Хутчэй за ўсё. Вось у нас ёсць яшчэ парка. Чакайце, у які слот ідзе парка? Вось яна. Вятроўка. Парка будзе цяплей, дакладна. Але вятроўка добра бароніць нас ад вады. Як знешні слой яна больш падыходзіць, як вонкавы слой. Можа, трэба адрамантаваць і потым рабіць такія рашэнні. Месца у нас трошкі ёсць. Мы можам сабе дазволіць насіць з сабою гэтыя рэчы. Калі што у нас іншага ёсць чаго павыкідваць. Таму пакідаем як ёсць. Ежа. Ежа. У парадку, плюс-мінус. Так. Трэба з'есці нешта. Пачнем з гэтай гадзіроўкі. В шортиках гэта відовішча. Так, селядца падобны сіх з душком прыгатаваны. Ён шмат важыць. Давайте зайдзем яго. Мотывацыя такая. Ён шмат важыць. Давайте зайдзем яго. Так. О, мядзведь. Ён шмат важыць. Давайте зайдзем яго. Так. Мы не будзем зараз спыняцца ў гэтай хаце, яна неблагая, што мы тут спынімся пазней. Але пакуль ноч. О, дык тут мы літаральна ўжо тут у горадзе шмат чаго глядзець можна. Напрыклад, гэтую машыну цікавую. Не халеры? Не халеры. Зусім. Так. Community Hall. Добра. Я толькі зараз зразумеў, у мяне тканіна амаль скончылася. Так. Аднак адна тканіна. Давайте усе фіранкі ў хаце абарвем. Паштоў яшчык. Скрыначка наша. Не, няма. Усе фіраначкі. Мінус фіранка. І ты. Яны там 10 хвілін надрываюцца, а тканіны шмат даюць. Нам шмат тканіны спатрэбіцца на тое, каб адрамантаваць усё адзенне, якое мы пазбіралі зараз. Таму фіранкі першыя пайдуць. Запасаваўся, не выкідваем, ядзім. Так, цудоўна, мне падабаецца. Канадскія праблемы патрабуюць канадскіх вырашэнняў. Гэта пра той момант з рэвальверам, калі я стрэліў у шуфлядку. Так, з фіранак пашыем прыгожы эльфійскі строй, альбо канадскі флаг. Сях, вы бачце, у мяне русізму сёння нешта да халеры. Так, у нас 40 хвілін да канца галасавання. Или што, нагадваем? Так, ну, падаецца... Мы жа можам сабе, ці можам мы дазволіць сабе? Я такой, можам мы дазволіць... Усё ж нармальна па ежы, але не. Ежа у нас такое сабе.
Вода ёсць. Не, мы доўга так не працягнем. Давайте зайдзем у гэты ўсё ж такі цэнтр. Я не ведаю, там хутчэй за ўсё хтосьці будзе. Размаўляем. Потым будзем аглядаць астатнія дамы тут. Ёсць яшчэ пара дамоў, куды зайсці. Вось той, напрыклад, там царква, мне падаецца, ў канцы вось там стаіць. Вітаю, хто б тут ні быў. Оу. Тут шмат людзей, яны ўсе замярзаюць. Возьмем у іх кнігу. Прыёмнік ёсць тут нават. Ён працягнуты праз увесь гэты шлях. Можна будзе... Трэба паназіраць, куды ідзе тэлефонны дрот і пайсці па яму, праверыць, куды яшчэ можна датэлефанавацца. Там павінны быць людзі. А дзе ты? Не будзем размаўляць з імі, зробім выгляд, што мы не мясцовыя. Более суцішальна, цудоўна. Мясцовае паданне «Снежны чалавек». Кніга, якая падрабязна апавядае пра таямнічую істоту, якая жыве ў лесах Уцешнай даліны. Мясцовае паданне. Ніхто не ведае, як даўно сярод жыхароў Уцешнай даліны пачалі з'яўляцца чуткі пра існаванне снежнага чалавека. Але ўсім вядома, што мясцовыя байкі пра таямнічыя фігуры ў лесе з кожным годам рабіліся ўсё больш неверагоднымі. Ну, давайте. Расцяжэння мы набраліся ўжо. Знайсці... Цудоўна, знайсці пячору снежнага чалавека. Тут Хераксі шэры дзед, муж шэры маці. Выручальнае шкло. Не, неабходнасці ў ім няма. Записки Шыхара Уцешнай даліны. Частка другая. Парнел выйшаў на дарогу, каб праверыць яе стан перад наступнай дастаўкай і заўважыў, як тыя вар'яты, што размаўляюць з дрэвамі, бадзяліся каля шашы, якая вядзе да выхаду з даліны. Ён не даведаўся, што яны там рабілі, але нам трэба быць пільнымі. Так, ну тут нічога не працуе. Патрон для рэвальвера. Я спадзяюся, вам гэта не патрэбна тут. Ну што, зараз можна і паразмаўляць. Мы гуляем зараз за Астрыд, жонку Маккензі, але гуляем мы зараз як Маккензі, літаральна збіраем усё. Яна доктар, і таму можа дапамагчы тэарэтычна гэтым людзям, але я не ўпэўнены, што ў яе ёсць дастаткова медыкаментаў, каб нешта зрабіць зараз. Павязак возьмем. О, мы ж доктар. Так, правильно, у нас павінна шмат быць павязак. Алера, добра, ты хто такі? Oh, hello. Did you come from the crash site like the others? All the cots are taken, but you can sit by the fire, warm up a bit. Crash site? How did you know about The crash site. Don't you remember? Another one suffering from shock, maybe. I crashed, but days ago, far from here. No. You crashed yesterday. In the hills. A terrible crashing sound. I even heard it over the howling blizzard. Don't you remember? Listen, I'm sorry. You must be mistaken. I crashed, but not here. Oh, of course. Well, please stay and warm yourself by the fire until we can figure out where you belong. Што ён мае на ўвазе? Хто разбіўся? Можа, тое святло, якое я бачыў на поўначы, гэта ён гаворыць пра гэты самалёт? Ёсць яшчэ адзін самалёт, які разбіўся. So, these people are all survivors of a crash? Well, most of them, yes. There were maybe half a dozen people in and around the town site when the blizzard first hit. Over the past day or so, the rest have slowly arrived. Most of them from the crash site. What crashed?
A passenger airliner, best I can tell. Most of the people who arrived were too weak to talk about it. But judging by the thundering sound and the size of the fire on the hills, whatever crashed up there, it must have been something big. Are you sure you don't remember the crash? Де гэта адбылося? What is this place? А, блін. This is the old community hall in Thompson's Crossing. We gathered people here when the weather started turning bad. 3, or was it 4 days ago? The houses became too cold, and it seemed better to bring everyone under one roof. Then yesterday, the crash survivors started showing up. Угу. Окей. Гэта быў вялікі пасажырскі лайнер, то бок гэта дакладна ён не блытае, ён просто не ведае пра нашае падзенне нашага невялічкага самалёта на 2 чалавек. Ці ёсць там нешта карыснае у гэтым самалёце? Ён даволі далёка, калі глядзець. Ён на ўзгорку там далей на поўнач, калі гэта ён дакладна, калі святло ад яго ідзе. Але каб туды трапіць, мне патрэбна больш цёплае адзенне. Хіпстер Санта-Клаус, ну трошачкі ёсць такое. Але ён пастар мясцовы, не занадта бледны. Сектанты, мне падаецца, гэта трошачкі так. Арэгана мо гэта ўпаў кашалот? Так, ён думаў аб Іране ў гэты момант, я ўпэўнены. Так, Сэнвел, вітаю. Вітаю. Ты якраз прыйшоў, у нас засталося 33 хвіліны да канца галасавання. Яшчэ ёсць магчымасць нешта прасунуць наперад. How long do you think this weather will last? You're not from around here, are you? Whoever named this area Pleasant Valley had a pretty good sense of humor. We get some of the harshest weather on all of Great Bear. Саме дурне надвор'я But тут. it's worse than usual? Yes. Another storm blew through about a few weeks ago. The worst I've seen in years. Blocked the roads, in and out. I'm afraid we're stuck here until the road's clear. Will someone come to check on the town? Clear the roads so you can get out? I don't think so. Not anymore. We'll have to wait for nature to take its course. But what will happen to all these people? Honestly, I'm not sure. We're down to our last food. We can melt snow for water, but that will only get us so far. At this time of year, there's always another blizzard around the corner. Things might be different if the power hadn't gone out. The best thing we can do is try to keep these people warm and fed, and then we'll see what the Lord has in store. Мне для себе драйная You новина. seem disoriented, but you're in much better shape than the others. Maybe you can help us. I'm a doctor. I can have a look at the survivors and see how to help them. That sounds like a good place to start. Once you've had a chance to check on them, come back, and we can try to figure out what can be done for them. Метаігорый, Арыгана спасылалася на... О, другая глава, знічка. Арыгана спасылалася на аўтастопам па галактыцы. У фільме там быў момант з кашалотам, але ён быў значна менш, чым у кнізе. У кнізе там трошки больш гэтаму аддана. I'll take it. Так. Бляшанкі, кацялок, можна печ сваю распаліць, але можна пагатаваць... Ці магу я пагатаваць ежу тут? Так, я магу гатаваць тут ежу. Гэта значыць, што гэта будзе нашай базай новай. Будзем хавацца тут ад надвор'я. І тут жа мы зможам прыгатаваць ежу без неабходнасці распаліваць яшчэ. Тут. Што гэта? Ага, гэта шлях уверх, але нельга залезці. Ну што, слухайце мяне ўсе. Першага з'едзем вось таго ў вуглы. Усе згодны? Усе згодны. Удобна. Так.
Можна обшукувати усё, літерально тут. Так що поїхали. Thank you. Вау, палявніший нож. Я читав, але я б кажалося, не пам'ятаю. Пам'ятаю тільки походження людей на землі. Мені подається, я не пам'ятаю, блін, зараз каб я не блитав, а чи не було там некалькі книг, і кашалот був у другої частці? Я зараз можу. Эту шафу я чинить не могу, на жаль. І сісти з этого боку так само. Травляні запалки. Ми їх з'їдім. Так, я там так і вийшов. Йому сказали людей оглядать, а я на кухню полез. Ну, доктор повинен добра есть, как бы лековать. Я не веду, я не доктор, я я просто придумываю. Well, this stuff will come in handy. Кава, яшчэ гарбатка. Зараз я літаральна пыласошу усё. Але ж мне трэба зараз будзе трошки павыкідваць рэчы, бо у мяне занадта. Вугаль ужо не патрэбны. На доўгі час нам вугаль не будзе патрэбны толькі для вялікага пераходу нейкага, які зараз будзем планаваць. Пазбіраем як мага больш. Зараз усяго збярэм і будзем вырашаць, што мы будзем рабіць. Нашы наступныя крокі. Кансервы нож ёсць, кацялок таксама, няхай застануцца тут. Сидзім іх ежу, потым дадзім іх. Калі паглядзець, то ежы ў іх амаль няма. 0. Мы ўжо абшукалі амаль усё, ежы мы амаль не знайшлі. Лоя 73, Беннет 81, гэта мы можам увогуле як. Грек 56%. Франклін 77. То бок гэта мы можам просто паглядзеўшы на людзей. Дмітрый 37%. Так сабе ў Дмітрый справы. А ты у цябе ўвогуле я адсоткаў не бачу. Ты жывы? У гэтага таксама. Я, прабачце, патаптаўся па галаве. У гэтых адсоткаў я не бачу. У Інстана 76%. Навокал цябе няма. Добра, дзесьці там Дмітрый. I'm Я gonna могу з check тобой you over. зрабіць. Так. Лячэнне, інсулін, дыябет першага тыпу, рызыка гіперглікеміі. Ага, няма інсуліна ў нас. Добра, Хлоя, будзем зараз. Easy. Just gonna see if I can help. Перахладжэнне, патрэбны час і пасцельны рэжым. Лячэнне не патрэбна. Абрашэнне выніку працяглага находжання на холадзе. Добра. Яе мы просто пакінем як ёсць. Яе? Альбо, блин, я не паглядзеў. Угу. Беннет. Let's see what's wrong here. Ага, просто лячэнне не патрэбна. Патрэбны час і пасцельны рэжым. То бок пакуль што нам патрэбны толькі інсулін, або адзін чалавек загіне. I'll see if I can help. Вода пітная. Рызыка абязводжвання. Давайте дадзім яму вады. Get some rest now. Бо у нас You ёсць. need it. Let me have a look, okay? Таксама лячэнне не патрэбна. Толькі час і пасцельны рэжым. Так. Гэтак мы... Ось, Уинстон. Easy. Just gonna see if I can help. Зміцер, пойдзеш у суп. Так, мы тут вырашаем хуценька. Так, гэта таксама не магу аглядзець. Мне падаецца, усё, я ўжо агледзеў усіх, так? Я нават не зразумеў, што гэта з'яўляецца часткай квеста. Я просто аглядаў, таму што з'явілася такая магчымасць. I've had a look at the survivors. Most are in fairly good condition given the circumstances. These were the lucky ones. You'll find the ones who were less fortunate in the basement. О, May God take mercy on their souls. They died from their injuries, or were found dead. We put them downstairs to keep the bodies cold,
And also, well, there are wolves around, you see. Yes, I've seen them. I think I can find most of what these survivors need, but there is a diabetic in the group. They're gonna need insulin, and soon. Do you know where I might find some? That's bad news. No, I don't. This survivor has type 1 diabetes. That means their body can't produce insulin. If they don't get it, they'll eventually go into shock and probably die. Well, then we need to find Хоча за все some. його був свій And інсулін, тоді soon, він заставився в самоліті. before the blizzard becomes too powerful to even risk going outside. I need to remain with the survivors, minister to them. But you can go and look for the medicine they need. I will. Any suggestions you have would be very useful. Most of the surrounding houses will be empty, but you may find some of the minor supplies you need to treat the survivors. The diabetic came in from the plane crash a day, maybe 2 days ago. So your best chance to find their insulin will probably be to find their luggage at the crash site. How will I know which luggage is theirs? You'll have to search everything you find and hope for the best. Okay. You keep an eye on everyone, and I'll be back as soon as I can. Thank you for your help. One more thing. Yes? Many of these survivors are in bad shape. From the crash, it's true. But I've seen this sort of thing before. People need hope to survive. And if they can't have hope, they need some closure. People here, many of them weren't traveling alone. They're broken-hearted, worried sick about their loved ones, feeling guilty. Why did they survive when others didn't? You can help them find some closure. But chances are searching the crash site won't be a pleasant experience. I've seen death before. Yes, you're a doctor, so you understand the fragility of human life. The fragility of the human spirit is more my domain. For the ones who've lost loved ones, if you can bring them some closure, that will help to start their healing process. Yes, it's well known that the mind and body are inextricably linked. If you encounter any artifacts, any information that would help to identify those who did not survive the crash, that information might be a salve to these poor broken souls. Then perhaps they'll have a chance to face tomorrow. I'll do what I can to find IDs, documents, anything that can help identify the people who didn't make it. In turn, take this, my child. Oh, I'm not religious. Please, keep it. It's not for you. Please, humor me. I don't understand. At least until I can minister to those souls myself. Having you carry this rosary while you investigate the crash site, it would bring an old priest some comfort. It will be the closest thing to my being able to pray for them. I mean, no disrespect, Father, but do you really believe this will help? Perhaps in the end, faith is all we have. Окей. Яны сказалі, там дзесьці ў падвале яшчэ людзі ёсць, так? Ту-ту-ту-ту-ту. Ну як людзі? Той, што засталося. Дзе падвал? Покажите мне его. Мне кажется, не пустят нас у подвал. Не наведали. Клятва Гіппократа, говориш, мені подається... Оу. Знову нас сюжет іде далі. So, you're still alive. So far, yeah. But there are people in town who won't be if I don't get going. You heading up to the plane crash? How'd you know that? You risked your life to come here to help some sick people. You came to help me when I was stuck in the barn.
You're a doctor. You're not going to leave a bunch of crash survivors to die in the cold. I would like to help the crash victims, yes. I wouldn't get your hopes up. A few days in this weather and with the wolves prowling? Doubt you'll find anyone alive out there. Let's hope you're wrong. Yeah, well, I left you a little present. Look, I'm not sure. Relax. You have to trust someone, right? Would you trust someone with a dead body in their basement? Fair point. But if you want to live, check out the trunk of that blue sedan over by the swing set. Well, okay. Thanks, I guess. Watch out for those wolves. Цілюк по диванам. Так, там подозрно шмат диванів. Добре, синій седан. Наглядім його. Так, перед тим як сиходить отсюда, треба перебрати наш рештунок увесь. Клятва Гіппократа, нечто по типу «выживая мацнейший», нечто такое, так? Это так вивчить? Добре. Пачнем ремонт нашого усього рештунку, усього адзення. Нам спатрэбіцца шмат тканіны. Там я яшчэ бачыў спальны мяшок, які стаіць недалёка. Мы можам яго выкарыстаць, каб яшчэ тканіны атрымаць шмат. Мы пазбавіліся ад нашага швейнага набора. Я сачу за размовай у чацікі, але, на жаль, нічога не магу дадаць на тэму клятвы Гіппократа. Я дакладна не ведаю, якія ў яе пункты. Так. Яшчэ працягваем наш рэштунак перабіраць. Працягваем з рамонтам адзення, у першую чаргу. І зараз паглядзім, што будзе лепей. Што лепей пакінуць. Усё прыкладна падаб'ем пад 90-80-90%, бо чым цяплей мы апранемся, тым лягчэй у нас будзе шлях да самалёта. Добра. Вода. Будем пить усю газировку, якую собрали. Цудоўненька. Хутка будзе ноч яшчэ. Мы сіні седан гэты праверыць зможам. Але... Так, адзенне. Правераем. Гэтая парка значна цяплей. Гэтая вятроўка, яна добра дапамагае супраць вільготнасці, але парка сагравае нас. Давайте апранем парку, бо зараз цяпло важней. Шведар значна лепей, чым цішотка, але трошки горш. О, у нас ёсць цішотка, і вось яе на шведар заменю. Вось это будзе ідэальная замена. Бо цішоткі дакладна можна просто выкінуць. Шасцярныя шкарпеты. Добра. Мне падаецца, ўсё, што не апранута, можна... Яшчэ раз правяраю. Так, усё, што не апранута, можна просто пазбаўляцца ад гэтага. Так. Тебе разабраць. Як бы гучала клятва мне, галасуйте на канале, калі ласка. Донатьте, подписывайтесь, ставьте лайки.
Проходили ва універы на гісторыі медыцыны, але цяпер не даюць, так. Цяпер даюць клятву лекара РБ. Ведаеце, што клятва Гіппакрата мне больш падабаецца? Ну, окей. Такое сабе. Метаігоры. Карацей, аўтастопам па галактыцы нейкі раскручаны навукова-фантастычны сусвет кшталту зорных брам ці зорнага шляху і далей. А што раіце пачытаць? Так, шкарпеты падваемся. Я трохі цябе зараз не зразумею метаігоры. Я зараз яшчэ раз перачытаю. Карацей, аўтастопам па галактыцы нейкі раскручаны навукова-фантастычны сусвет кшталту зорных брам ці зорнага шляху і гэтак далей. Я палічу, просто адчуванне, што зараз будзе пытанне, яго няма. Што параіць пачытаць? Так, зараз я ўвогуле згубіўся канчаткова. Так, пачакайце-ка, я рабіў карпеты разабраць. Так. Я пакіну пакуль што гэтую вятроўку. Яна паўкілаграма важыць, гэта непрыемна, але яна можа быць карысна, калі вецер будзе значна мацней, чым проста. Хаця, не, ведаеце, яна не патрэбна. Яна літаральна не патрэбна. Дзе можна пазбаўляцца. Пакуль мы тут займаліся сваімі справамі, ўжо пацямнела. Блин. Ну, мы можам яшчэ працягнуць. Ужо дакладна нікуды не ідзем сёння. У сэнсе, у цемры. Будзем пакуль што перабіраць наш рыштунак, бо гэта падрыхтоўка нашая ўсё. Па ежы. Кава амаль нічога не важыць. Гарбата таксама, іх можна прытрымаць. Шакаладная палітка. Ідзі сюды. Хуценька галасуем за анекдот. Я нагадую, што зараз літаральна праз 2 хвілінкі з'явіцца адлік часу да моманту, калі скончыцца галасаванне. Калі скончыцца галасаванне, усе ўзнагароды, якія звязаны з галасаваннем за гульні, яны будуць выключаны і будзе абвешчана у чацікі будзе абвешчана гульня, якая перамагла. Я не паспеў падрыхтаваць. Адпраўляецца яшчэ 500 на анекдот. Я не паспеў падрыхтаваць і на The Invincible адпраўляецца 2500. Бойка пачынаецца. Анекдот. Гэта хутчэй было спачатку жарт, але гэта жарт, які зацягваецца і ён будзе... Карацей, гэта будзе стрым, дзе я буду распавядаць нейкія анекдоты, яшчэ пакуль невядома якія. Мне падрыхтоўка на яго можа заняць пэўны час, таму можа, калі ён нават пераможа, я хутчэй за ўсё скажу, што дайце мне часу падрыхтавацца, бо гэта не ў гульню пагуляць. Мне спатрэбіцца знайсці шмат анекдотаў на беларускай мове. Гэта можа заняць некаторы час. Ось. Але так, гэта стрым з анекдотамі, скажем так. Так. Сайволкер, я не бачыў, каб ты чаціўся. Вітаю. 300 мета анекдотаў пра дранікі. Блін, адкуль я столькі знайду? Там хаця бы 120 знайсці. Так, 30 кілаграмаў у мяне з сабою. Зараз агледзім увесь рыштунак ад самага вялікага да самага маленькага. Тут ліхтары. У абодвух ёсць паліва, але гэтае паліва мне не толькі патрэбна. Кнігі. 1 кілаграм кніг не патрэбна выкінуць. Адпраўляем іх. Паўніна можа спатрэбіцца. Лук пакінем. Цікадзёр. Спальны мяшок. Усё гэта мне спатрэбіцца. Тканіны шмат, але мы будзем шмат рамантаваць яшчэ адзенне, таму няхай застаецца. Але больш мы збіраць тканіны не будзем. Амаль кілаграм фальшфейраў. Яны могуць выратаваць нас ад ваўкоў. Зараз вельмі патрэбная рэч. Газетныя рулоны, хутчэй за ўсё не кінем тут. Няма неабходнасці. Шмат набораў. 100 з паперы таксама адпраўляецца на зямлю. І ўсё, у прынцыпе.
насамрэч не тое, каб усё дрэнна. Цем рысавацца і шукаць, бо што там гучыць быццам бы там дрэнна надвор'е. Давайте тут паспім. Пастор, калі ласка, можна... Це ты, отец, можна? Вось мне тут, калі ласка, я падажу. Пачнем да раніцы. Няма нічога горш за вымушаныя жарты. Я... Таму гэта мне спатрэбіцца падрыхтоўка. Я жадаю, каб жарты былі... Ёсць верагоднасць, што гэты стрым можа не атрымацца. Ёсць верагоднасць. Але я паспрабую нешта зрабіць. Зноў жа, калі ён апынецца на першым месцы, хутчэй за ўсё, на той же самы тыдзень не адбудзецца, але я паспрабую нешта за гэтым зрабіць, каб ён атрымаўся. Вось. Вітаю, Скайволкер. Прыйдзецца стендапіць недзе. Я не пацягнуў. Кнігі заўсёды патрэбны. Яны будуць тут, у бяспецы, таксама, як і астатнія паперы. Хто кінуў першы на The Invincible, вялікі дзякуй. Забыў пра гэтую гульню, прайшоў, спадабалася. Я бы сам яе пагуляў, я ўсё ніяк для яе часу не знахажу, але на стрымах гэта будзе цудоўна прайсці. Кожнага гледача па анекдоту вось і контент. Гледачоў настолькі на 2 гадзіны анекдотаў набрацца, гэта яшчэ трэба. За Арыгана яшчэ 300 анекдотаў. Калі Арыгана жадае травіць усе анекдоты, так яна можа ў свой ужо запускаць канал. Так, я хочу побачыць стрым, бо не магу сама пагуляць, мяне ўвойдвае. Будзе цудоўна. Так, на Void Busters адпраўляецца яшчэ 1000. Звонку зараз завіруха дакладна, а ежа ў нас скончваецца. Ці варта падрыхтаваць яшчэ вады, пакуль ёсць магчымасць? 2 кілаграмы. Давайте яшчэ вады пагатуем. Гэта зашмат будзе, але гэта на потым яшчэ. Так. Што можна? Я магу прыгатаваць сабе... я не магу прыгатаваць сабе зараз. Ну, цудоўна, пакінем як ёсць. Такое заходзіць неяк мядзець зайцатрус у пячору. Працяг анекдота глядзіце за 100-500 тысяч поінтаў. Якама, зайцатрус гэта як землятрус, толькі зайцамі? Так. Мы прыгатавалі сабе пітнай вады цэлых 2 кілаграмы, 2 літры, але яны важаць 2 кілаграмы ў даным выпадку. Так, 4 літры. Мы можам доўга за гэтай вадой працягнуць, так і пакінем. Гарбата. Блін, усё дрэнна па ежы. Як жа ўсё дрэнна па ежы? Завіруха там, падаецца, трошки прыйшла. Гаррі Поттер у нас 100 поінтаў адпраўляецца на яго. Я так разумею, калі гаворка ідзе пра філасофскі камень, я зараз накіну гэтыя пункты. У нас, на жаль, у сістэме ёсць адзін нюанс. Трэба пісаць поўнасцю назву гульні, вось літаральна, як яна там напісана. Так, пачакайце-ка. Мне не паказвае... Ось, на The Sims яшчэ адпраўляецца. Так, я зараз на Гаррі Поттера перанясу яшчэ 100 поінтаў і выдалю аўторку. Вось. Як толькі адправіцца яшчэ поінтаў на любую гульню, спіс лідараў аднавіцца да правільнага. Так, у мяне, падаецца, трошки падвіс мой прагляд стрыму. І вітаю, Дон Бабідон. Так, у нас 5 хвілін засталося да канца галасавання, і я зараз паспрабую нешта зрабіць. Можа ісці на вуліцу, ці варта, ці не варта. Давайте возьмем з сабой наш спальны мяшок і пойдзем паглядзім на гэта, пашукаем гэты сіні седан. Падарунак Моллі. Яшчэ ёсць паданні. Мясцовы распавядаюць пра снежнага чалавека. Агледзім мясцовую тэрыторыю, у нас ёсць час. Нам патрэбна да халеры. Цудоўна.
баявы дух лесных ваўкоў. У зграі лесных ваўкоў ёсць баявы дух. Ён пазначаны на адмысловай шкале. Баявы дух можна знізіць, кідаючы ваўкоў прадметы або страляючы. Страціўшы баявых дух, зграя уцячэ, але можа вярнуцца, калі адновіць сілы. А, капзда. Я іх напужаў, так? Мне падаецца, я іх адпудзіў. Але гэта ж шмат патронаў выйшло на іх. І ніхто з іх не памёр. Што вы галасіце? Галоўнае, сярод іх бітбоксера не было. Ага, гэта просто манумент іх. На The Sims яшчэ 100. Трэба ўжо маляваць зайцатруса, як і сланянечнік, выбачце. Холостыя стрэлы. Ну, якія ёсць. Што знайшоў? Zero Escape адпраўляе на яго, адправіцца яшчэ 1000. Зараз самая бойка, застаецца 3 хвіліны да канца галасавання. Так. Гэта іх рынок. Цвікадзёр у мяне ўжо ёсць. Гэта яшчэ. Грыпрэйшы забярэм. Пакуль што забіраем усё. Я баюся, зараз яшчэ одну стрэлу страчу. Давайте. Камяні лепей возьму. А, можна ж схаваць усё. І на Zero Escape яшчэ 500. У Сімсаў вялікая паўняная шапка. Давайте возьмем з сабою, паглядзім потым. У Сімсаў вельмі высокая верагоднасць апынуцца на наступным тыдню. Любая. Гаррі Поттер, насамрэч, даволі вялікі канкурэнт, але Гаррі Поттер у нас даволі даўно. Так, Фальшфэйр. Гэта, падаецца, не тая машына, пра якую гаварыла Моллі, але ж хоць штосьці. Планам мы замярзаем. Капзда. Застаецца 2 хвіліны да канца галасавання. Калі у вас есть жаданне прасоўвануць, да нават калі гэтая гульня не выйграе, вы нічога з гэтага не страціце. Пакуль вы прасоўваеце сваю гульню, у пэўны момант яна апынецца на першым месцы. Пакуль вы працягваеце яе прасоўваць. Падзелася яшчэ 1000 ў сэнсе. Бо калі я выпраўляю, тут ёсць такая праблема, што калі я выпраўляю асабіста яшчэ гэтай самую колькасць, я магу раптоўна захаваць неправільную колькасць на іншую гульню. Гэта адзіны мінус. Я не ведаю пакуль, як гэта абыходзіць. Трэба 700 000. Добра, зараз выпраўлю. Вось у пэўны момант магло адправіцца яшчэ колькасць поінтаў, якая яшчэ у мяне была ў гэты момант больш нізкая, я захаваў неправільна. Там была 1000. Так, гэта можа быць так, калі я выпраўляў папярэдні раз. Калі зараз нехта дадасць хоць колькі поінтаў, вось зараз я зачыніў усё, яно павінна быць у парадку, як толькі адправіцца хоць колькі, мы побачым. Блин. Давайте я возьму узнагароду, каб выраўняць. Это будет. Я на тест яшчэ кінуў. Тест я выдалю потым. Зараз павінна было аднавіцца. The Sims атрымлівае, іх становіцца 13200. Усё добра. І на стыкса яшчэ адпраўляецца 100 пунктаў. Так, у машыне мы нічога карыснага не знойдзем. Мне ўсё яшчэ паказваецца здароўе, гэтае баявы настрой зграі ваўкоў. Beyond Good and Evil было 100-500, а зараз чамусьці толькі 50, непарадак. Я сачыў за тым, як галасавалі за яго. На стык часу Данксенс гол прэстыжу ў футболе, хай будзе. І вось у нас пераможца. Гэта у нас, давайте зараз. Галасаванне скончана. Перамогла Zero Escape, Zero Time Dilemma. Я, на жаль, яшчэ не падрыхтаваў магчымасці па нам паглядзець трэйлер нейкі, у мяне няма сцэны аніякай і захопу на YouTube, і зараз я наладжваць ужо не буду, мы працягнем далей гуляць у The Long Dark. Зараз я... Так... Рагана, не ведаеш, на што збіраць. На што заўгодна, на што падабаецца. Так, мы зараз я возьму нашы узнагародкі, возьму на Zero Escape
Отправляю Zero Escape у самый низ. Захавалі. У лідарах мы таксама іх апускаем у самы низ. Я нават прыбяру са спісу, але яны потом з'явіцца, ўсё добра. Это будзе проста прасцей. Так, і я запускаю галасаванне далей. Так. Цудоўна. Галасаванне павінна ўжо працягнуцца. Узнагароды павінны з'явіцца зноў у спісе. Так, яны ёсць. Цудоўненька. Так. Усё падабаецца. Дык пакрыху на ўсё прасоўвай. Я прапаную удвух на The Invincible. Добры варыянт. Збірацца і гуртом у штосьці ўкідваць гэта значна прасцей, чым укідваць па адзінку. Таму калі вам падабаецца нешта са спіса, вы можете капірыравацца і прасоўваць гэта. Так, карыстуемся ліхтарыкам, глядзім, што за будынак, у які будынак мы зайшлі ўвогуле. Ага, да тут усё разламана. Фасоля. Цудоўна. Нам зараз у асноўным у нас не хапае ежы. Яшчэ не хапае добрай... Блін, тканіну падабраў, нам яна ўжо не патрэбна. Але... Так, спыніся. Перастань падбіраць тканіну. Паліва для ліхтара. Тоўненька. Але нам таксама будзе патрэбна ўжо добрае адзенне. Наша адзенне не тое, каб благое, але лепей лепш. Каб галоўна, каб у фінал не выйшаў тэст. Я яго прыбяру. Частка другая, 7 секунд атакуюць. Мы ўжо тэхнічна у наступным тыдні галасавання. Таму можна... Навошта я гэты ліхтарык трымаю. Таму зараз галасаванне ідзе за наступны тыдзень. Воўк, я цябе чую. Што там хаваешся? Ау! Цяжкі удар, блин. Хвароба. Воўк, чаму яны не паміраюць? Што з вамі не так? Псіхічныя. А можна проста набыць тир-3 подпіску і выцягнуць одну пысу. Так. Это таксама дапамагае. Нагадваю, што калі у вас ёсць подпіска, колькасць балаў павялічваецца, якую вы атрымліваеце. Плюс яшчэ праз некаторы час на канале дададуцца эмоткі. Не магу сказаць дакладна, калі будзе, але будзе. Я дакладна ў гэтым... Я працую ў гэтым накірунку, скажем так. Мне дапамагаюць, але я працую. Так. Це те рашаць? На стріме, не, дякую, вялікі. Мне за моє життя хопить цитат. Хоч і давно було, але повторення не жадаю. Мне падаецца, я зноў зайшоў у хату, якой нічога няма. Таблеткі для ачысткі вады. Думаю, што не. Яно того не варто. Берем 500 баллов с 400 магчымых. Я буду трошечки подраблять. Я буду проверять тесты самостойно. 100% у нас все отрымается. Запалки не. Самое складанае придумать, что за эмотки рабіць, а намаляваць уже лягчэй. Намаляваць лягчэй для тых, хто умее маляваць. Я і ведаю, які прыкладна я жадаю, але маляваць мне патрэбна дапамога. Таму і звяртаўся да дапамогі, мне зараз крышачку дапамагуць, бо чакаецца аднаўленне каналу. Але праз некаторы час гэта не хутка. Шапка, якая мне не патрэбна, хутчэй за ўсё. Вечар добрый, кактус.
Кастусь, прабач. Я нешта не ведаю, адкуль я якая ўзяў. Даўно існуе лакалізацыя, Рудзі праходзіў на украінскай не так даўно. Існуе не так доўга, прыкладна колькі мы яе праходзім? 3 тыдні? 3 тыдні прыкладна, можа месяц. Шцярныя шкарпэты, якія нам не патрэбны. Hope nobody needs this anymore. Здаецца, на правілу лакалізацыю з'явілася ўжо пасля таго, як Рудзі праходзіў. Так, гэта дакладна. На Рудзі спазніўся. Наадварот, быў занадта хуткі. Так. Проклюнул кактуса. Это уже третий... Выбач, я у першы раз, я нормально твоё імя прачытаў. I'll take it. Гэта я не спецыяльна, я не ведаю, адкуль гэта ўзялося. Так. Я не рабіў ЦТ, пайшоў на скарочанае, мяне не пужае ваши гэтыя ЦТ. Ну, я трошечки задрожчу, бо не ведаю. Я ненавіжу ніякія тэсты. Калі за мной назіраюць, я нешта вельмі важнае раблю, у мяне рэзка мозг адключаецца, я такі, што я раблю. Прыкладна як зараз на стрыме, каго разумелі. Так. Яшчэ паліва. Цудоўна. Антыбіётыкі... гэта более суцішальныя, мне падаецца, у мяне іх не хапае. Блин, мне падалося, я ўсе пакоі праверыў, але такое адчуванне... Не, у гэты пакой не заходзіў. Так, я зайшоў адсюль, праверыў усё тут. Праверыў усё тут. Там прайшоўся. Добра. У левы бок я не хадзіў. Цудоўна. Тут я нічога не бачу. Хоць сякеру, якую бы пакінулі, а? Так, тут даволі цёпла, гэта цудоўна. Мы знайшлі трошкі ежы. Ну як? Зусім трошкі. У параўнанні з тым, як у нас справы ішлі ў Маккензі, у нас усё дрэнна. У параўнанні. Але мы ўжо бліжэй крыху да адчування The Long Dark. Яшчэ можна проста пашукаць тэсты з інтэрнэта, персанальныя нейкія, тыпу, які ты персанаж Дэснэ ці інш. Блін, гэта ж складаныя тэсты, я не ведаю. Гэта вы як это разумныя тэсты такія праходзяць. Які ты персанаж Дэснэ. Складанае пытанне. Ад гэтага ўсё жыццё потым залежыць будзе. Воўкі, вы зноў тут? Так. Не, гэта яны проста пролетаюць. Добрае надвор'е, было бы цудоўна перасунуцца кудысьці. Не трэба сякера. Было бы цудоўна прасунуцца кудысьці зараз пры такім надвор'е. Але на жаль, нам яшчэ трэба ў горадзе агледзець усё. Не то, каб шмат будынкаў засталося, там яшчэ... Ці праверыў я? А які падарунак ад Молі? Гэта вось гэты сіні седан, які яна гаварыла? Я ўсё ж такі ў яго залез. Дзе ён? Блин, пусціце мяне зноў туды, на тэрыторыю. Багажнік. Я, можа, яго змогу адчыніць. Так, рэвальвер хаваем, бо мы ведаем, як гэта скончваецца. Які ты Янка купала брыльці Маур. Вось гэта нашыя тэсты, вось гэта я разумею. Блин, яна гаварыла нешта пра... Ці я падабраў нешта тут? Мне падаецца, я нічога тут не знайшоў у гэтым... Я не запомніў, што канкрэтна яна сказала, дзе шукаць. Ці я гэта ўжо зрабіў. Так, паданні. Падарунак Моллі. Знайдзіце машыну, пра якую казала Моллі, абшукайце яе багажнік.
Вось там, бачу. Янка кактус. Цудоўна, багажнік. Some more help from Марскі фальшфеер. Вельмі ямкія і гучныя, яны могуць адпудзіць нават лясных ваўкоў. Толькі яны важаць. Таксама да халеры. І да халеры. Мне падаецца, тут не будзе нічога карысна. О, персікі. Я нават зараз... Усё настолькі дрэнна, што я нават персікам радуюся. О, там яшчэ ёсць будынак. Так, мне падаецца, ўсё з гэтага я глядзеў, ці не так? Так, гэты дом я... Выпомнена, я яго глядзеў, так? Я нешта пры размове, і ў мяне ўсё адключылася галава, я зараз не ўпэўнены, што я правяраў, што не. Звычайна я такое запамінаю. Хто ганьбіў персікі раней? Дакладна не я. Гэта быў не я. Давайте праверым гэтую царкву. Царква ўцешная даліна. Тое, каб я бачыў тут нешта. Ж такі ёсць. Нормально так ёсць. This pack is getting kind of heavy. Цяжкавата, ну... Каму зараз лёгка? Яшчэ бутылечка вады занадта ўжо нават, але вып'ецца, мне падаецца, гэта не праблема. Бо кожны раз, калі мы... Толькі у нас там... З ежай ўсё ж такі такое сабе ў нас. Персікі ў першую чаргу пайдуць. Заедзім іх зараз. Вада не піва, шмат не вып'еш. Так. Так. Але кожны раз, калі мы п'ем, мы зніжаем вагу, якую пераносім. Таму цудоўны варыянт. Ну, гэта ўсё. Гэта ўсё, што тут ёсць. Баўняны... Так. Баўняны шарик. Ці ўсё, можа нешта яшчэ ўнізе. Падаецца ўсё. Правяраем зноў адзенне. Ёсць падзёртая шарсцяная тэрмабялізна. І яна ў вельмі добрым стане. Адзіна на ремонт вельмі шмат часу сыдзе. Нам вельмі патрэбна добрае адзенне. Бо так далёка да самалёта ісці без магчымасці зайсці кудысьці, мы хутчэй за ўсё памрэм. Баўняная шапка. Смок. Ніводнай залатой іконай, ніводнай крама са свячамі, ніводнай бэхі ля царквы. Зразумел, чаму тут фрустпан пачаўся. Грэшнікі? Так. Усё не так тут. Усё няправільна. Неправільна робяць. Кніга нейкая невядомая, нешта расклалі тут свайго. Працягваем. У нас шалік, які хутчэй за ўсё будзе бескарысны. Давайте параўноўваць. У нас ёсць вось гэтая шапка Астрыд і ёсць у неблагім стане баўняная шапка. Хутчэй за ўсё, як я бачу, шапка Астрыд будзе лепей. Гэтая канадская шапка таксама. Шалік даволі ў дрэнным стане, і ён будзе горш за ўсё. Мне падаецца, трэба выкідваць гэта. Выкідваем іх. Яны будуць горш. А тканіну у нас хапае. Пальчаткі Астрыд. Ёсць шерсцяныя. Хутчэй за ўсё... Так, шерсцяныя будуць лепей. Тэрмабялізна. Шерсцяная. Будзе цяплей. Выкідваем тое, што нам не патрэбна. Тое, што за шмат. Ці будзем мы паліць Біблію, дык гэта ж кніга. Гэта ж не Біблія.
Это ж просто нейкая книга. Так, выкидываю гэта. Панчаткі Астрид таксама выкидываю. Так, дакладна выкидаем іх. Што яшчэ? Гэтыя шасцяныя рукавіцы мы адрамантуем зараз. Патрэбіцца. Шарик потым з'есці, на жаль. На жаль, у нас і так хапае. Это не мой улюбёны колер шарикаў, які я такога колеру. Яны ж не смачныя, звычайна. Вось чырвоненькія, яны тое ж самае, тое, што патрэбна. Блин, да халеры ўсяго у нас. Трэба выкідаць яшчэ штосьці. 35 кілаграмаў, а мы нічога карыснага з сабой не носім. Так, антысептык. Кідаем. Адзенне ўсё добра. Запалак да халеры, колькі не патрэбна. Выкідваем гэтыя кардонныя запалкі. Усе. Няхай будуць астатнія нам столькі не патрэбна. Выкідваем і гэта таксама. І гэтае таксама. Пакінем 24 нам павінна хапіць вось гэтых. Ежа. Патрэбна ўся. Любая ежа нам зараз патрэбна. Ліхтарык ёсць адзін, які не патрэбны, але трэба спаліць усё паліва ў адным з ліхтарыкаў. Яны не смачны, таму што яны не таго колеру. Так, гэта ж так працуе. 2 стыкса ў спісе. Дай-ка пагляджу. Там можа быць стыкс, які у нас першая частка альбо другая. Дай-ка я хутенька зазірну. Стыкс, Shards of Darkness. Так, у нас іх 2. А чаму? Розніца ў 1 літару. Але я не бачу, у чым розніца. Літаральна. Я бачу, што розніца ў 1 літару, але не магу пабачыць, у якую. Якая правільная версія? У адным одна S, у другім 2. Давайте я выправлю на правільны. Цудоўна. Ёсць. Пасля наступнага, калі хоць што-небудзь прагаласуюць, яно выправіцца. Давай пісаць проста стыкс, і я бы пакуль што пакінуў пакуль што так, як ёсць. Бо гэта потым будзе ствараць блытаніцу для людзей, якія не ведаюць, пра што гаворка. Лепей поўнасцю назву гульні. Вось. На жаль, я не магу, калі б Twitch дазваляў нешта па тыпу выпадаючы нейкі пошук рабіць, каб я мог не кантраляваць момант, калі як вы ўводзіце вось момант, калі як вы ўводзіце ўзнагароду, я бы жадаў туды альбо выпадаючы спіс дадаць, альбо проста, напрыклад, калі вы блізка да чаго якой-небудзь гульні назву далі, каб ён прапанаваў блізкія варыянты. Напрыклад, большасць слоў супадае з іншай гульнёй, і проста ў чаце каб напісала. Ось. Больш за ўсё вось нашых інструментаў. Што у нас па інструментаў? Стрэлы. Лук. Можа з лукам карыстацца, каб ўсё ж такі спрабаваць нешта забіць? Гільзы ад рэвальвера. Яны таксама важаць, але не шмат. О, я разумею, адкуль у нас свага гэта ідзе. Трэба больш актыўна карыстацца фальшфеерамі. Тут кілаграм адних фальшфеераў і яшчэ кілаграм другіх фальшфеераў. Будзем імі карыстацца больш актыўна. Бляшанчку выкінем. На The Invincible адпраўляецца яшчэ 100. Так. Мы ўсё яшчэ вельмі дрэнна апрануты для такога надвор'я. The Invincible яшчэ 100. Давайте зазірнем у тую хату паблізу. Мы не можем, мы не пацягнем. Літаральна, калі мы пойдзем зараз вось туды да самалёта нам патрэбна. Нам трэба 2-3 прыпынкі зрабіць, каб мы маглі туды дацягнуць. Оу, это месца ўвогуле закінутае. Можна пралезці нейкую гэтую хату, не? Не. Нават пры ідэальным надвор'і мы туды не дайдзем. А ніяк, нам трэба будзе схавацца ў нейкіх яшчэ месцах. Ёсць яшчэ
Давайте проверим гэтую пячору з чалавекам. Гэтым, як Бігфутам. Трэба было палутаць тых, хто ў падвале. Ды вось нельга. Самае дзіўнае, туды проста нельга спусціцца, я не ведаю як. Там яшчэ дамы з іншага боку. Мы пойдзем у пячору зараз, пры першай жа магчымасці. Мы зараз забярем, аглядзім яшчэ апошнія дамы і ўжо... Воу! I could use this. I'm not sure I can carry much more. Цудоўна. Вось гэт, я разумею. Летала хітрая, зрабіла сабе касцёр, каб не замерзнуць. Разумееш, так? Я б сам сябе падпаліў, толькі гуня не дае. Так, гэта адна хата закалочана. Гэта таксама. Так, давайте, блин, я ўсё не тым карыстуюся. Нехта просто кінуў зброю. Ну, пастар выглядае як... Пастар гаварыў, што тут не той, каб шмат чалавек было дагэтуль. І літаральна, можа, той чалавек, які пакінуў гэтую зброю, замёрз, а астатнія просто не правяралі. Бо ўсе людзі, якія там ляжаць у царкве, не ў царкве, а ў галоўным цэнтры, гэтыя ўсе людзі, яны прыйшлі з самалёту. То бок яны, хутчэй за ўсё, нічога не ведаюць у гэтым горадзе. Цвікадзёр яшчэ. Мы замерзаем. Мы так доўга не працягнем. Не варыянт. Да самалёту мы дакладна не дайдзем адразу. Вельмі рызыкоўна. Скрыні для вугалю. Угу. Hope nobody needs this anymore. Як звычайна. Збіраем усё, што пабачым, а потым вырашым, што з гэтым рабіць. Па-першае, прыярытэт нашай гэта ежа і адзенне. Hope nobody needs this anymore. Калі мы ўжо аглядалі. А, там тканіна была. Холодильник агледжана. Самае карыснае, што мы можам зараз знайсці, у нас зараз ёсць стрэльба, гэта цудоўна. Але самае карыснае, што мы можам зараз знайсці, гэта сякера. This stuff will come in handy. Шуля не патрэбна. На The Forest яшчэ 1000. Цудоўна. Спартыўная камізэлька. Хутчэй за ўсё горш за ўсё, што ў нас ёсць. Дайце параўнаем. Зноў я апрануўся занадта. Так, гэта камізэлька не патрэбна. Болей суцішальная возьмем з сабою, бо мы ведаем, як гэта бывае. Вельмі хуценька ўсё ідзе не так. І павязкі таксама нам спатрэбяцца. Наконт павязак, я зараз зразумеў. Мы жа можам нашу тканіну перагнаць у павязкі. Як у нас увогуле тканіны засталося? 11. Давайте трошечки наробім нам павязак. Колькі у нас іх ёсць увогуле? Павязкі. 6 павязак. Не, у нас добра па павязках. Ліхтар адзін на палову ўжо мы скарысталі яго. Як бы так. У мяне ёсць жаданне, вось, грыб рэйшы. Зараз я нам уже не патрэбна, у нас не настолькі ўсё дрэнна. На Гаррі Поттер і філасофскі камень адправілася яшчэ 100 поінтаў. І яшчэ 100 поінтаў. Дзякуй, Вулчар. Вугаль. Вугаль выглядаў як вельмі добрая альтэрнатыва дровам.
Нават можа лепей, чым драўніна. Але драўніна дазваляе нам распальваць. Давайте кінем драўніну толькі часткова. 2 пакінем. Камяні нам ужо дакладна не дапамогуць. І яшчэ 400 поінтаў у суме адпраўляецца на Гаррі Поттер і філасофскі камень. Я спадзяюся, там нічога не пераблыталася, так? Там не стварылася новага. Бо назва ў яго складаная, і там удакладненне наконт PlayStation 1 вельмі важнае. Каб вы ведалі, гульня на PlayStation 1 Гаррі Поттер і філасофскі камень даволі вельмі моцна адрозніваецца ад версіі для ПК. І я б сказаў, геймплейна мне падаецца PS1 лепей, але я толькі назіраў, як яе гуляюць, ніколі не гуляў сам. Вось. Але яна горш па графіцы, бо PlayStation 1 на той момант не магла цягнуць. Там вельмі, скажем так, дзіўнае 3D. Там яно насамрэч гэта падробленае 3D, но не сапраўднае. Яно просто выглядае як 3D. Гэтым усё з'яўляецца плоскім насамрэч. Ну, калі паспрабаваць, мы можам улезці туды уверх да пячоры Бігфута. Але гэта будзе рызыкоўна. Мне дакладна паспатрэбіцца скінуць трошкі рэчаў, бо вельмі цяжка тое, што мы носім. Гэта зусім розныя гульні, так. Гэта проста нават не... Яны... Зразумела, што з-за таго, што яны па Гаррі Поттеру, то можна іх сказаць, што па тыпу, ну, прыкладна яны аб адным і тым жа, але не. Гэта 2 розныя гульні. Яны зроблены на розных рухавіках, рознымі распрацоўшчыкамі, і кантакта паміж групай распрацоўшчыкаў не было ніякага. Яны літаральна распрацоўвалі паралельна 2 розныя гульні. Я ўжо тут быў. Бачу па казырках. Забыўся нават. Вяртаемся ў цэнтр гэты да людзей. Там яшчэ адзін будынак апошні не правераны. Па ежы. Мы хутчэй за ўсё працягнем да пячоры і назад, але вось пераход туды ўсё яшчэ мы не падрыхтаваны дастаткова. Можа прыйдзецца яшчэ пашукаць навокал. Дайшла на 5 хвілін, і што пачалося? У сэнсе, там крыху прасоўваюць філасофскі камень. Версія для PlayStation 1. Што гэта? Рынак нейкі? Окей. Тут нават батончык ёсць. Казыркі ў нас. Я буду зараз апушчаць гэтыя казыркі, бо чамусьці я неяк не атрымліваецца засяродзіцца на гульне поўнасцю, і я трошачкі губляюся, што я праверяў, што не. У меня з'яўляецца адчуванне, што кожны раз, што ў гэтых машынах я не быў. Мне падаецца, адну з машын я праверыў ўжо раз 5. Тут усё разламана. Давайте яшчэ гэтую машыну аглядзім да таго, як зайдзем у гэты рынак. То там можа быць ежа. Памятаеш гульню па удару персёнкаў, якую з іх? Бо я вельмі, напрыклад, хацеў калісьці пагуляць, калі тады яна была актуальная, па першаму, як не па першаму фільму зроблена, а літаральна паралельна з фільмам яна распрацоўвалася. Пад DOS. Я прыкладна ведаю, пра якую гаворка. Але ў мяне яе не было. На жаль. Калі гаварыць пра зусім старыя гульні, то я бы пагуляў у першую дзюну, якая такая напалову тэкставы квест. Первую дзюну, якая, гэта
складана. Можете пашукаць, што гэта такое. Яна выйшла да стратэгіі яшчэ Дюны 2. Калі вы ведаеце ўвогуле пра Дюну 2. Так, ежа. Трэба агледзець. Там іх шмат, ты гаворыш, ваўчара? Я не памятаю пра якую. Гульню падос. Ды не праблема. Ну, яны ж павінны запускацца ўсё яшчэ. Усё яшчэ ёсць магчымасці іх запусціць. Мне падаецца. Я ж упэўнены, павінны быць варыянт, каб гэта зрабіць. Так, корм для сабак. Калі персікі ёсць, мы іх першымі з'едзем. Корм для сабак нельга прыгатаваць. Як я разумею, так? О, гоблінс. У мяне гоблінс, я тады не зразумеў, літаральна на першым жа экране не змог яго выйсці. Я там і зламаўся. Так. Яшчэ з'ядаем шакаладную плітку. Зараз мы пойдзем у горы. Як недалёка ў горы. Там ёсць пячора, якой гавораць, што там дзесьці еці водзяцца. Гэты Бігфут. Снежны чалавек. О, томатны суп. Давайте пагрэем яго. Ёсць магчымасць. Ён не толькі шмат калорый дае, але ён можа даць нам баф на цеплыню. І будзем так замярзаць моцна. У мяне на старым кампе тычка з эмулятарам і гульнямі ляжыць. Ага. Ну вось, у мяне такога не падрыхтавана. Я нават калі глядзеў, як запусціць Гаррі Поттера і філасофскі камень, я шукаў эмулятары, бо я апошні раз, калі я гэтым займаўся, актуальным быў і PSXE, але зараз ёсць вельмі круты, ён нешта там DAC, нешта называецца, вельмі круты эмулятар. Я чмуррэў, наколькі гэта круто зараз. У мяне сидзі 200 RPG і Quest. Там Lord of the Rings ёсць і гобліны. Блін, гэтыя калекцыі гулін, якія там кожная па 200 гулін, 300 гулін на адным дыске. Это цудоўная рэч. Але, на жаль, блін, 10% 30 звычайна не працуе. Зараз з'едзем. Цудоўна. Бонус мы атрымалі. Мы трошечки стомленыя. Што у нас па ваге? Трэба выкідваць рэчы. Дакладна выкідваць. Я ўсё яшчэ не вырашыў гэтую праблему. Што ў нас самае праблемнае? Рэвальвер, насамрэч, нашая праблема. Не паверыце. Вугаль я пакінуў тут. Не, вугаль я ж ужо пазбавіўся ад тых. Якось дрэнна. Давайте я выкіну ліхтар, які зараз сабой нашу. Гэта 1 кілаграм, які нам не патрэбны. Інструменты якасныя мы забярэм потым. Таксама нам не спатрэбіцца ў дарозе. Разагрэцца чымсьці нам спатрэбіцца, таму мы пакінем. Столькі фальшфейраў, я думаю, не. Возьмем марскія фальшфейры, увогуле выкінем усе. Гэта ўжо ніжэй, чым патрэбна. Так. Металалом нам не спатрэбіцца ў дарозе таксама. Бляшанкі нам не спатрэбіцца таксама. Усё астатняе няхай будзе. Мы ўжо можам плюс-мінус нармальна рухацца. Ідзем. Так. Так, я гатовы. На стрэльбу у нас 10 патронаў, 11 патронаў, калі дакладна. І пячора павінна быць вось у тым напрамку. Калі пашанцуем, мы нешта карысна з яе здабудзем. Цякеры у нас няма, таму калі нам спатрэбіцца развесці, у нас будзе скончвацца агонь, у сэнсе не агонь, а паліва, прыйдзецца карыстацца проста вось кавалкамі, нейкімі невялічкімі веткамі, якія на зямлі валяюцца. Нічога крутога мы разламаць не зможам. По тыпу разламаць вось гэтыя велізарныя галіны. Кастусь, вы бачыце, нават не ведаю, не ўпэўнены.
Про якую гоню гаворка? Discworld? Это неяк... Я могу не мець рацыі. Discworld. Нешта нагадвае, але я, можа, так не ўзгадаю. Мне трэба... Оу, блин. Более суцяшальныя. Трошки подвярнули нагу. Вось на гэта я павязкі более суцяшальныя браў. Бо звычайна мы ўжо трошки прызвычаіліся да гэтага. Прачату, так, але ж ведаеце, я прачата не чытаў. То бок, ну, я нешта чытаў, але не памятаю, гэта было даўно. Я дрэнна яго запомніў. Мне падаецца, гэта быў... У мяне быў такі перыяд у жыцці, калі я чытаў да халеры кніг, і мне так усё падабалася, але неяк я не ўсвоіў амаль інфармацыі з іх. То бок я такі проста чапляў ідэі, але не запамінаў іх. І часам раптоўна проста гэтыя ідэі ўскоквалі, я не памятаю, з якой кнігі і пад якім кантэкстам. То бок, мне, можа, гадоў 13 было тады? Я не ведаю. Ну, то бок, я не ведаю, так падлетак яшчэ. Прачата я нешта чытаў. Што дакладна і што там было, я не ўзгадваю. Вось моя праблема. Мне падаецца, вось гэтая пячора дзесьці, так? Мне павінен прача зайти, я ўпэўнены. Я упомнены, што ён мне павінен зайсці. Бо я памятаю, як я абмяркоўваў яго з сябрам, і я нешта кавалкамі ўзгадваў, нешта не. Але больш, то бок ён распавядаў, а я ўзгадваў такой. Дакладна, нешта такое было. А потым такі, вось гэта? Не, я не ўпомню, я ўпомню, што я такога не ведаў. Вось ён наш Бігфут. Замарожаны труп, гэта чалавек у скуры. Чаму яны я зняў? Воўчае футра. Самаробная футра з воўчай скуры дапаможа вам сагрэцца і папярэдзіць ваўкоў, што ад вас варта трымацца падалей. Не думаў воўк, што скончыць так. Гэта цудоўна. Гэта вельмі якаснае адзенне. Яно дакладна нам зараз дапаможа. Так, адзенне. Гэтая футра ў нас пойдзе абавязкова. Замест паркі, можа. Яно нават лепей, чым наша куртка будзе. Але куртка у нас і так сама па сабе вельмі файненькая. Вось. А чаму яна выглядае так, быццам бы яна не яна вонкавым слоем становіцца? Так, давайте зараз зменім. Вось сюды пойдзе наша куртка. А на вонкавы слой будзе вось. Альбо без розніцы, альбо гэта ніяк не ўплывае. Давайте перапрану вось таким чынам. Куртку ўсё ж таки вось так. Будем выглядаць як чалавек. Это ў футре. Альбо гэта ўсё ж таки ўплывае, і ваўкі павінны бачыць, як я нашу гэтую футру звонку. Блін, складанае пытанне. Мне пашанцавала ўвогуле. Стрэльба проста абыдзе. А вось гэтая па квесту, хоць агледзіце, гэта квест быў. Нормально яшчэ куды не шло. Так, 20 хвілін і сабраць тканіну. 2 кавалкі. Мне не патрэбна, насамрэч. Можна проста кінуць. Так, што мне па ваге? 35 кілаграмаў, перагруз. Але ёсць дровы, якія для мяне зараз складана здабыць. Давайте возьмем і прынесем іх у цэнтр. Яны могуць там спатрэбіцца. У сэнсе, што мы будзем трымаць іх у цэнтры, калі што мы забярэм іх адтуль. Мне падаецца, за перавагай я далёка не зайду. Менск, беларускамоўная камп'ютарная гульня, створаная ў 99-м годзе распрацоўнікамі пад псеўданімам Гілдур, Морфін і Алфоріан. Я поўнасцю прапусціў, каб ты ведаў. Увогуле прайшло міма мяне. Я чую кромкачоў. Гэта было надаленне, усё добра. Это не тое, што мне патрэбна. Ці забіў я мядзведзя? У другім эпізодзе так. У гэтым эпізодзе я не кранаў мядзведзя, бо ну яго нахер. Я ж з яго нічога не зраблю. Я ж не магу футра рабіць тут. Яшчэ пакуль не ўмею.
Так, мы зараз вяртаемся. З гэтым футрам мы можам ужо днём хадзіць і не замярзаць. А гэта знак. Мы зможам дайсці да... Ужо ёсць магчымасць дайсці да самалёта. Пры ідэальным надвор'і, вось як зараз, мы можам дайсці да самалёта. У нас ёсць шанец. У ідэале ўсё ж такі будзе разлічваць на нейкі прыпынак, бо можа быць і завіруха пачнецца альбо штосьці яшчэ. Але шанец ужо ёсць. Ужо не настолькі ўсё дрэнна. Я намагаўся пра іх штось нагугліць, нічога не знайшоў. На жаль, на жаль. Цікава, ці можна дзесьці яе спіраціць зараз? Альбо яна можа даступна дзесьці, проста яе можна набыць. Я бы набыў яе, калі ёсць магчымасць, але ў мяне такой магчымасць... Ну, я не ўпэўнены, што яе можна набыць у нейкім стыме, напрыклад. Хутчэй за ўсё гэта... Што ты такое? А? Туша воўка, замарожана на 58%. Гэта я цябе забіў? Цяпер нам спатрэбіцца. Хутчэй за ўсё я яго забіў. Проста ён помер потым ад страты крыві. Давайце забярэм мяса з яго. Гадзіну. Цэлую 2 гадзіны амаль з яго. Скуры і вантробы. Возьмем. Мы патрацім тут 2 гадзіны, 3 гадзіны амаль таго, тое, каб яго раздзелаць. Але мы ўсё гэта складзем у цэнтры. Яна амаль тэкставая была, дык і што? На баравіку ёсць? Окей. Аргана, ты спасылачку спрабавала зараз пакінуць. Калі ты спрабавала спасылку, калі ласка, просто дашлі мне яе альбо на пошту, альбо ў Тьютар. Вось, на пошту, пошта ёсць, калі што, ў гэтым самым. У апісанні ў Тьютар ты мой ведаеш таксама. Калі хтосьці вельмі зацікаўлены, як няма спасылкі, я магу зараз зазірнуць у Тьютар альбо кудысьці, куды мне даслалі спасылачку і закінуць яе ў чат. Абмежаванне ў чаце, што нельга пакідаць спасылкі, толькі я магу іх пакідаць. Альбо мадэратара, мадэратара ў мяне няма. Я бы мог паспытаць Марыгану, ці ёй цікава такое, але яна, мне падаецца, зараз мадэратар шмат дзе. Не жадаю напружваць. Так, мы зараз вярталіся ў цэнтр. Давайте пакінем... Зараз будзем невялічкія месцы рабіць, дзе мы будзем пакідаць. Тут ёсць куфар, у якім мы пакінем усё паліва, якое нам не патрэбна. Вугаль. Пры такім раскладзе, які зараз, ён нам не спатрэбіцца, хутчэй за ўсё. Давайте адпраўляем. Драўніна нам толькі для распалкі. Кетравыя дровы таксама перададзім усе. Вугаль будзем трымаць сабой, бо ён важыць і дае цепла, і ён хутчэй доўга гарыць. Даволі эфектыўна. Таму пакінем драўніну і вугаль, калі нам спатрэбіцца у лесе дзесьці развесці агонь. Шчырыя такі сабе мадэратар, але магу баніць. Я скажу, што у нас суполка такая, што пакуль вялікая неабходнасць у мадэрыраванні, яна проста адсутнічае, таму гэта не праблема. Можаш не бянтэжыцца. Так, гэта наш увесь рыштунак, які нам не патрэбны. Мы нават і пражыць без яго можам нармальна. Можа только каб была магчымасць з ліхтара гэтую ўзяць. Паліва ўсё, я бы дакладна пазбавіўся. Так, будзем гатаваць усё мяса, якое ёсць. Сырое мяса воўка. Гэта 49 хвілін. Мы хутчэй за ўсё правядзем тут амаль усю ноч. Да гатоўнасці. Давайте 1 гадзіна. Давайте просто паспім гэтую гадзіну. Хампер адмаўляецца рабіць курсы мадэратараў. Блін. Тое, што нам патрэбна.
Забираем с собою. Так само. Оп, блин, не то я зробил. Ще котелок. Мясо волка яшчэ. Яшчэ гадзінку. Чакайце, гэта будзе праз 23 хвіліны. Спадзяюся, яно не спаліцца, пакуль мы будзем спаць, але нам трэба адпачыць. Не згарэла. І гэта таксама. Гэтае мяса нам спатрэбіцца ў дарогу. Нам вельмі ўдала гэты воўк выпаў па дарозе. Мы будзем карыстацца ім для того, каб дайсці да самалёта. У нас ідзе падрыхтоўка зараз для пераходу. У чым праблема перахода? Гэта мала таго, што гэта далёкі шлях, які яшчэ... Адзіны плюс — гэта дарога, вось гэта. Мы можам прайсці па дарозе і дабрацца да самалёта. Пока у нас есть шанец, просто не будзе такога, што мы дзесьці захраснем і трэба будзе прыдумваць нейкі яшчэ варыянт. Але гэта далёкі шлях. Гэта прыкладна нам спатрэбіцца ўвесь поўны дзень, і за яго мы дайдзем. Але гэта шлях туды і назад. Каля самалёта мы зможам пагрэцца хутчэй за ўсё. Але ёсць верагоднасць, што мы не выжывем там. Я не ведаю, што там будзе, трэба будзе глядзець. Гэта ўсё. Як там гэта? Мы не можам паглядзець яго статус. 38 хвілін, 51 хвіліна, яшчэ спім 1 гадзіну. Мы будзем скончыць, мы сёння да самалёта не пойдзем, але падрыхтоўку трэба зрабіць зараз. Пакуль я не забыўся. На ўсё. Так. Добра. Засталося ці ў нас яшчэ? Так, у нас больш няма мяса, і яно нам не спатрэбіцца. Мы, хутчэй за ўсё, пойдзем адразу з перагрузам, бо мяса важыць, да, халеры, наколькі памятаю, дзе яно? Так, 1 кілаграм за 800 калорый. Это да, халеры? Вось гэтую з'ем. Яшчэ шмат вады спатрэбіцца піць. Ну, вось, напрыклад, мы зараз з'едзім 2 кавалкі, і мы ўжо пазбавіліся ад 2 кілаграмаў. Што няблага. Хаваю мяса ў сабе. Гэта я раблю. Яшчэ паўночы засталося. Мы іх правядзем тут. Так. Будзем спаць далей. 6 гадзін прыкладна, можа нават больш. Мы павінны адпачыць усё гэта за 6 гадзін. Але нам, як толькі раніца будзе, спадзяюся, надвор'е будзе добрае. Так. Яшчэ ноч. Але мы можам ужо выходзіць. Лепей перасоўвацца днём, толькі з-за таго, што мы можам пабачыць тыя рэчы, якія ўначы мы можам не заўважыць, і нас гэта можа забіць. Цудоўна. Так, 35 кілаграмаў. Зараз спальны мяшок яшчэ. І гэта будзе ўжо да халеры. Што нам з гэтага, таго, што мы пакінулі? Нам можа спатрэбіцца ліхтар. Возьму. Фальшфееры. Это можа адпудзіць нават лясных ваўкоў. Ці варта пакінуць мае фальшфееры простыя? Давайте пакінем простыя фальшфееры. Вось гэта. Вось тут. І возьмем так, інструменты. Марскія. Мне падаецца, занадта вагі будзе. 38, амаль 39 кілаграмаў я сабе вартаў. Інструменты высокай якасці. Яны мне не спатрэбяцца, мы не выцягнем гэта. Рамантаваць нічога па дарозе мы не будзем. Дзе мора? Тут няма мапы. Такой па ўсяму востраву. Дзесьці на поўдні. Дзесьці там. Мы на востраве. Яно ў любым напрамку. Галоўнае, дастаткова доўга ісці. Так.
Яшчэ што ў нас? Дадатковых заданняў. Паданні. Даследуйце паданні, пра якія апавядаюцца ў кнігах ва ўцешнай даліне. Ага. Запасы лясных аратараў, каб даведацца пра іх версію падзей. Знайдзіце ўсе запісы жыхароў уцешнай даліны, каб даведацца пра іх версію падзей. Добра. Мне падаецца такім з тым, што ў нас зараз ёсць 38 тысяч. Нічога з гэтага не патрэбна, а выкінуць мы можам нешта? Ліхтарык толькі калі, але зноў жа я бы яго пратрымаў яшчэ, пакуль магчымасць ёсць. Мы скінем 3 кілаграмы, пакуль будзем ісці, але гэта ўсё роўна не апусціць нас ніжэй за 38. За 35 кілаграмаў, каб паскорыцца максімальна. Скура воўка. О, дакладна, у мяне ж скуры ёсць. Пакінем тут. Блін, гэта было трэба яшчэ раней рабіць. Дзе нашыя скуры? Скура адпраўляецца на падлогу. Вось тут. Яна будзе тут сушыцца. Вантробы вось тут будуць сушыцца. Цудоўна. І у нас цудоўна. У нас ёсць... Цудоўна. Так, у нас 37 кілаграмаў. Гэта дазволіць нам потым паскорыцца яшчэ. З-за таго, што мы будзем падбіраць яшчэ прадметаў, можа пазбавіцца ад чагосьці яшчэ. Пакуль не бачу. Так, у гэтых ліхтарык давайте заправім яго, каб упэўніцца, каб не пераблыталі ліхтарык. І будзем карыстацца ў першую чаргу тым, у якім няма непоўнае паліва. Мы гатовы? Няхай лук... Не, лук можа спатрэбіцца, бо мы... Ён не той, каб зараз патрэбны. Можа пакінуць у лук, гэта неблагая ідэя. У нас ёсць патроны. Але лук можа выратаваць нам жыццё. Ён самая лёгкая зброя з усіх тых, якія ў нас ёсць зараз сабой. Дмітрый даглядае у нас. Дзе ён тут? Вось. І мне падаецца. Калі ты не Дмітрый, то ты будзеш Дмітраем з гэтага моманту. Захоўваемся. Я даволі рэдка захоўваюся. Даволі небяспечна. О, мы уже нормально гадзіну даўжэй сядзім. Вельмі добра шло. Так, тады, падаецца, будзем на гэтым скончваць. Таму што я не дайду дакладна да самалёта, але гэта будзе момант, з якога мы пачнем наступны стрым па The Long Dark, які будзе у панядзелак. Так, не, пачакайце-ка. Зараз. У аўторак, вы бачыце. Заўтра у нас Zero Escape. Я яшчэ праверу сёння захоп у гульні, бо гульня ўсталявана, але я не правяраў самого захопу. Павінна быць усё ў парадку. І на гэтым усё. Я буду глядзець, чым у нас яшчэ займаецца. Так. Хвілін будзе малаточак у маскарадзе. Я зразумеў. Блин, я 7 хвілін. Давайте пойдем. Я дам яшчэ час малаточку і давайте, вы бачыце, што я змяняю сваё меркаванне ў апошні момант. Давайте дачакаемся малаточка, мы пойдзем по дарозе. І я перадам вас да малатка. Не. Можа, давайте адразу яшчэ і пагляджу, хто яшчэ стрыміць. Адразу разумець, што ў нас увогуле адбываецца там. Зараз адразу бачу, Шахрэль зараз стрыміць Сталкер Shadow Чорнобыль, першая частка. Так, і мы дачакаемся Лучка і пойдзем да яго. Я выбачаюся, што прерваў. Мы яшчэ трошки пасядзім літаральна 7 хвілінак. Ідзем па гэтай дарозе. Такім чынам мы не згубімся. Зараз мы пачалі ўначы, але хутка будзе раніца, і пад раніцу мы якраз таки можам перажыць нармальна. Спадзяюся, на дворы не сапсуецца. Мы крыху замярзаем. Так, гэта мы ўжо аглядалі. Калі на нас нападуць, падаецца, рэвальвер не такая надзейная зброя, як я разлічваў. Самалёт вельмі добры арыентыр яшчэ. Нам будзе складана згубіцца з ім.
Галоўна толькі з дарогі не сыходзіць. І яшчэ па дарозе мы даволі хутка ідзем. Я вось на гэта я не разлічваў. Наша хуткасць значна вышэй, чым па снезе. Мы так вельмі хутка дабярэмся. Давай, вулчары, я табе вяртаю твае балы. Я разумею, што пераблытаў. Пераблытала, выбач. Я не магу за гэта вяртаць табе балы. Давай я сам дакіну. Я закінуў 100 балаў на Менск. Усё добра. Блин, пачынаецца. Такое цудоўнае надвор'е было, блин, ветер. Трымаемся бліжэй да гэтых камянёў, не будзем так хутка страчваць цеплыню. Малайчына Рэгана. Добра, што краточкі атрымалі сваю прышчэпачку. Я так разумею, што я не ведаю, колькі зараз прышчэпачкі каштуюць. Не ўпэўнены, але я ўпэўнены, што не толькі бясплатна. Падаткі на Віцебскі Гродна. Так, я згадаў, выбач, ты гаварыла пра тое, што самастойна зробіш. Трасуцца, дык, гэта трэба было, тыпу, зрабілі нешта дрэннае, такая, гопа, прышчэпкі. Потым яны 10 разоў падумаюць, калі іх будзеш нешта дрэннае рабіць. Нам вецер вельмі пранізлівы літаральна ў спіну. Што гэта у нас? Майнинг Роуд. Не праходзіць. Што там? Яна ідзе кудысьці глыбока туды. Ёсць жаданне праверыць. Не магу ўтрымацца. Не магу ўтрымацца, трэба праверыць. Так амаль у 2 разы танней, але нервы ўсё ж такі вельмі дарагія. Як каточкі перажылі гэта? У сэнсе, я разумею, што ўсё ў парадку, але як яны гэта прышчэпачкі успрынялі. Спяць? Добра. Ад стрэсу ўсё. Так, мы ідзем зараз па старай дарозе шахцёраў. Я не ведаю, куды яна мяне правядзе, але паглядзім. Бо калі тут ёсць дарога, то значыць, што яны кудысьці вядзе. Адзіная праблема, мы замярзаем. Я не разлічваў на такі моцны вецер. Так, таблічка нам нічога не будзе ўказваць. Мы тут галоўнае. Мне падаецца, шлях ідзе ў гору. Это яна? Так, это яна, там нейкі знак яшчэ ёсць. Па дарозе далей. Блин. Цёплае футра ад ваўка гэта добра, але ж яго не хапае зараз. Зноў жа не разлічваў на вецер. І ўсё ж такі я выбраў усё ў ноч. Гэта была такая сабе ідэя. Трэба было яшчэ пачакаць. Там яшчэ таблічка уперадзе. Нам вельмі не хапае сякеры. Сякеры я бы адчуваў сябе значна бяспечней, бо я тады магу разламаць амаль усё, што заўгодна, і атрымаць сабе гэта самае, трохі паліва. Але зараз тое, што я сабой нясу, яно амаль ёсць. Вось гэта дарога старая. Я не магу гэта прайсці? Дзякую, гульня. Я літаральна просто мне такой нават і не блізка. Я падыходжу да ёй, і яна такая, не, ўсё, нават і блізка не пайду. Таблічка нам не будзе ўказваць, а вось гэтая галінка будзе. Добра, ідём назад. Блин, мне падаецца, прыйдзецца вогнішча разводзіць зараз. Бо мы так замерзнем.
Я зараз хутенька пагляджу, ці пачаў зараз малаточак. Малаток. О, з'явіўся. І Найн Ревен з'явіўся. Ой, як шмат. І Вульгарес. Ух. Давайте, пакуль я тут не замёрз, я на паузу поставіў. Захаваемся літаральна ў гэтым моманце. Поставим на паузу. Мы будем выкручиваться з гэтага у аўторак. Гэта наша праблема на аўторак. А зараз я уже буду развідвацца з вами. Нагадваю, што заўтра у нас будзе Zero Escape. Гэта з таго ж гэта анімешная піла. Памятаеце фільм піла? Ну вось гэта яно. Выглядае так з таго, што я бачыў. А я зараз вас перадам лодку. Жадаю вам добрага вечара і пабачымся заўтра.